Так, ёсць гук, заявіўся нарэшце. Вітаю ўсіх, вітанкі, вітаю Альсевіч, вітаю Рэгана, вітаю Прубай, вітаю вас. Зараз я тут, гэта... Всё нормально, я паспартку не заўважыў гука, потом калі напісалі, пачаў колупацца. Так, усё, гук на месцы, бачу, гульня ёсць, я ёсць. У нас, вось, бачу чат, усё на месцы. Гэта, вітаю, Белэш, так, гэта Агот, мод на Crusader Kings. Гэта мод, які пераўтварае Crusader Kings у гульню прэстолаў, па сутнасці. Адзінае, што я не памятаю, хто галасаваў за яе, так? Але у ёй няма канкрэтна перыяда кнігі, ну, асноўнай серыі кніг, і няма перыяд, ну, і фільма, серыяла. Вось, і для мяне трошкі, ну, не той, каб дзіўна, але шкада трохі, потому што я бы как раз таки яго пагуляў бы. Так, па-дзерзкі, так. Я так там завісала яшчэ да таго, як смокаў дадалі. Для мяне вось першая... Ой, а чаму гульня нічога не паказвае? Мне нешта гульня падвісла. Гукі ёсць тады, а вось сама яна нічога не робіць. Яны, карацей, я не гуляў увогуле. Абсалютна. Я адзінае, што я ее усталяваў літаральна пазаўчора. Там ёсць уводная пачатку кнігі, не? Там ёсць вайна да калі гэтага самага караля вар'ята перамаглі. То бок, па сутнасці, Нед Старк павінен быць. Ну, то бок, карацей, вайна літаральна перад за там 10-15 гадоў да песні Лёда і полымя. Чырвоны прынц маці смог. Так, давайте, падаецца, перазагружаць гульню зараз, бо яна нешта не адклікаецца мне ніяк. Я сёння наторкнуўся на відэа у тыктоке перакладчык Ашоду зрабіў беларускі дубляж гульні Ультракіл, павесць беларусятар, калі што. Так, я, дарэчы, бачыў Ультракіл на Belarusian Games сайце, я там заўважыў, ён там ёсць. Наша мэта забіць Шона Біна, я думаю, мы будзем гуляць за Шона Біна. Ёсць такая верагоднасць вялікая. Ось. Яна ў мяне запускалася, нават мапу адчыняў. Просто зараз я з таго, што захоп, і я скокаю паўсюль, то можа быць з-за гэтага. Таму што, ну, моды бывае такое, з таго, што яны менш стабільныя, як бы, то яны могуць спакойненька просто ўзяць і адляцець, калі этапнуўся неўдала. Вось, таму зараз перезагружаем, чакаем. Ратаваць Гондар. Не той сусвет. Блин, калі там Мартин уже наступную кнігу напіша-то? Задзяўбаў. Колькі можна чакаць? Гэта, по-моему, самый павольны аўтар з усіх. Есть яшчэ старыя часы з цмокамі. Я з імі просто настолькі мала знаём, што мне будзе не вельмі цікава. Ну, я як бы... Мне падабаецца фантазія гэтага фэнтэзі у тым, што яно, тыпу, вось былі крутыя часы, а зараз не крутыя часы. Ведаеце, ёсць у гэтым нешта свой шарм нейкі, такі больш... Яны як бы магічны сусвет, але такі вельмі-вельмі прызямлённы. Вось гэта мне прям кайфуе ад гэтага. Якраз, дарэчы, Дом Цмокаў гляджу, вельмі трэндавы стрым. Я вось Дом Цмокаў не гляджу, моя жонка глядзіць. Вось, пакуль падабаецца, месцамі дзіўна ёй, але падабаецца. Я толькі, можа быць, за гэтага самага. Там жа ёсць той чалавек, які Доктар Хто граў. Я вось, можа быць, толькі забыўся яго імя, у мяне імён з імёнамі праблема. Вось я бы за яго бы паглядзеў толькі Дом Цмокаў. Гэта адзінае, што мяне там прываблівае. Вось, мне там кажуць, даволі крута. Мэт Сміт? Ён Мэт Сміт, так? Добра. Я ўжо імя яго не памятаю. Вось, я за Мэта Сміта бы паглядзеў бы. Вітаю, Тэнчык, вітаначкі. Перезагружаю гульню, а наверное, загружаецца яшчэ доўга. Вось гэтыя глобальныя пераапрацоўкі увогуле Crusader Kings, як што Олдар Пярсцёнкаў доўга загружаўся, то і вось гульня прэстолаў. Вітаю, Мегапазерскі, вітаначкі. Што дзіўна, я ўжо сказаў гэтую думку, дзіўна, што ў гэтым модзе няма па замаўчанню, ну, дэфолтна, як бы няма перыяда якраз такі кнігі, серыі кніг. Гэта вельмі для мяне дзіўна, таму што мне падаецца самы той перыяд, які, ну, просто must have.
Вось, а іншае, я паглядзеў там дадатковыя моды, ну на базе гэтага мода ёсць яшчэ ёсць мод, які дае іншым модзерам мадыфікаваць гэты мод. Разумееце, гэта як па тыпу ён ідзе, як па сутнасці, як гульня паводзіць сябе, і на яго ўжо моды да халеры іх. Вось. І вось сярод тых модаў, я так і не пабачыў канкрэтна песнь лёду і полымя, таму што калі пачынаць новую гульню, так, вось гэта ёсць. Fire and Blood, гэта ўвогуле стары перыяд, тут нават адзначаны 106, так, гэтай эпохі. Ёсць Чорны цмок, 200 год, так, 236, малаверагоднае кіраванне, так, і потым ідзе 282, і гэта якраз такі, вось ён, Эдард Старк, і па сутнасці вось он, самы перыяд Лорд Тайвен, Кінг Эйрис Таргаріен, Рейгар Таргаріен, Роберт Баратеон і Эдард Старк. Вось. І вось оно, тыпу, вось гэта самы момант, калі уладу возьме Роберт Баратеон. Вось гэта па сутнасці падзеі да кіно. Вось. Такая вось штука. Паўстанне Роберта. Ну, вось такая вось як бы штука. З'явились яшчэ ўкладкі. Ну, гэта тэрыторыі, але, ну, просто, каб вы разумелі, калі я зараз агульна ўзяў, але ж я, звычайна, не так пачынаю. Я ўсе гульні парадоксаў. Ну, вось. Я, звычайна, вось так раблю. Я спачатку... Мне час ад часу падабаюцца... Мне не вельмі падабаецца гуляць за там вялікія імперіі, вось такое. І я часта бяру сабе нейкую ролю такога, ведаеце, можа быць, вассала, то бок, па сутнасці, сайдкіка. Раунстак, гэта ж вось серыял. Гэта... Калі, ну, тыпу, серыял? Не, серыял жа пачынаецца ўжо пасля гэтай вайны. То бок, ось зараз ёсць вайна, так? Мы, па сутнасці, вось он, поўнач, так? І калі браць, то тут будзе Эдард Старк якраз такі, так? Які кіруе поўначу. Вось, вся гэтая тэрыторыя, гэта наша тэрыторыя. І па сутнасці, але ў яго ёсць васалы, то бок ён не адзін, так, вось ён тыпу аб'ядноўвае ўсіх гэтых мелкіх васалаў, але тут мелкіх чэлаў, якія ёсць, на якія нават узгадваюцца ў серыяле, на яшчэ жывыя, ну і ў кнізе. Вось гэты здраднік, гэты Волдер Фрей, мудак. Вось, даліна гэтая, Вейл, як яна называецца? Блин, не памятаю. Жалезны трон, вось якраз такі, вось он належыць Мэд Кінг Таргаріен, Айрис, вар'ят. Ну, карацей, бачыце, так? То бок, і... О, Стормерлендс? Пачакайце-ка. Ну вось гэта якраз такі тэорыя Баратеону, так? Правильно? Баратеон, дакладна. А Дорн дзе? Дорн зараз, вось якраз такі. Дорн, тыпу, не атрымаў незалежнасць, так? Атрымліваецца. Вось, і мне часта падабаецца гуляць за нешта гэткае такое, типу, мелкае. Цікава, што мапа такая просто кудысьці уходзіць. Так, можна за кого-небудзь мелкага лорда ў рачных землях. Нагадай, рачныя землі гэта вось Риверлендс. Яны ўжо... Вайна ўжо пачалася, я так разумею, тому што яно ўсё адзначана як у вайне. Можна інфармацыю, калі ласка? Складанасці ў вайне. А з кім? Ну, вось дом Таллі ёсць. Не, чырвонае вяселле мы яго рабіць не будзем, мне не падабаецца. Вось, просто калі я буду гуляць за поўнач, мы... як бы... Ну, можа, мы будзем удзельнічаць у чымсьці, але мы будзем такім, тыпу, мелкім. Нейкім мелкім чалам. Далейшы, белы нож даволі цікава, яны ў кнізе актыўна ўзгадваюцца, але абсалютна адсутнічаюць у серыяле. Вось. Порты гэты. По-мойму, ён White Knife, там гэтая самая Ар'я туды падарожнічала, і там яшчэ падзеі нейкія ўзгадваліся. Я, правда, не памятаю ўжо, што там было, я памятаю толькі месца, што яно ёсць. А якія гэта гады? Гэта Юрап, так, гэта Гульня престолаў. Пры гэтым яшчэ да падзеяў кнігі і серыялаў. Тут можна дакладна. Поўнач, то бок поўнасцю ёсць, існуе, так?
А пагроза гэтых чэлаў белых хадакоў яна яшчэ не адбываецца, то бок белыя хадакі як бы яны пазней сюжэтна, таму яно як бы адсутнічае. Ось яна. Бачыце? Такая прыгажосць. Хацелася б, канешне, прям перыяд серыяла ўзяць. Ходзіць недзе, ну. Блэквуды або бракены ў рачных землях. Давай. Я згодны. Так, Харенхоу, дарэчы. Так, пам. Я толькі не памятаю, дзе яны. Так, Блэквуд. Так, Forest Rest. Дзе яны? Лэнс, вот занадто маленькие нейкие. Я нешта, можа, пропусціў, але бракенаў я не бачу. Ой, Forest Rest, пачакайце-ка. Лукас, Вэнс... яны ж, типу, па імёнах могуць быць па-іншаму называцца, правильно? Вось яны, бракены. Янас Бракен. Вось гэта мне цікава, Блэквуд. Можна іх было бы ўзяць. І Форестеры у нас Олан Рид, Рикард Флин, Дастины, Ризвеллы, Фишеры. Так. Слейд. Божухна. Де яны? Орнвуд. Я не памятаю. Альбо ты матчы... ты меў хутчэй за ўсё Форестеры ў сэнсе вось тут дзесьці? Яшчэ далей, типу, на поўнач. Дзічэла пагуляць. Ну, дзічэла даволі... Дзічэла як бы цікава, але ў той жа момант без... Ну, недастаткова, мне падаецца, напружання будзе нейкага. Так. Нам серіал Роберт ужо N гадоў як кароль. Так, то бок, ну, гэта падзея, як Роберт стаў каралём, то бок вось гэта. Я жадаю нейкую гэту самую. Ну, конечно, просто я бы ўзяў, конечно, момант серыяла. Давайте вось гэта, карацей, возьмем. Мы будзем удзельнічаць у вайне, абавязкова, таму што, па сутнасці, дом, як жа яны, не тірылы, як яны. Не, Таллі, вось, не Тірылы, Таллі. Дом Таллі, гэта рачныя землі. Вось яны удзельнічаюць у вайне, і мы будзем на іх баку, і там будзем разбірацца, што як. Гэта васалы Старкаў. Ну, Форестеры... Я не знайшоў, ты памятаеш, дзе яны? Просто, ну, тут пошука як бы няма. Блин, і справа ў тым, што Амбер... Я просто па імёнах вось памятаю, калі тыркаю на іх. Кар Старкаў памятаю, але просто гэтая тэрыторыя называецца Кархолд. І я Кархолд не памятаю, напрыклад, уже. А дзе тыя жэўжыкі, якія гаспадарка не займаюцца, чыста піратствуюць? Яны... Вось гэтыя павінны быць. Не, пачакайце-ка. Гэта Мармонты. Дзе яны? Грей Даунс. Дзе яны? Тео Фішер. Яны ж павінны быць дзесьці тут. Ну, вось гэтая лакацыя, яна павінна быць. Так. Яны на захадзе, так, невялікія. Побач за Ренвудом, мне падаецца. Блин, я не туды гляджу. Вось яны. Я просто гляджу, мне падавалася, што гэта вось гэты заліў. Не, гэта вось гэты заліў. Вось яны. Вось яны Грейвуды. Грейджоі, пардон. Вось тут вось. Так, побач за Ренвудом, мне падаецца. Я уже не памятаю, кого я шукаю. У меня уже імя вылетело з головы. Вось яны, гловер... Так, вось. Вось яны гловеры і мармонты. Так, давайте-ка... Карацей, я уже вызначыўся. Тут самы движ будзе, насамрэч. Ну, типу, мне падаецца, поўнач будзе даволі ціхая. Таму давайте тут. Просто з поўначы мы літаральна будзем там просядзець на ўснезе ўвесь стрым, і ўсё.
Берем гэтых самых, як яны, Блэквудаў. Я не памятаю дакладна, што яны... Што з імі як? Што з Блэквудамі? Дарэчы, беззямельнікаў можна За беззямельнікаў можна пагуляць. Landless Rulers. Так, ужо дадалі мегапазерскі. Памятаеш, ты казаў? Ну, типу, я магу стартануць за сцяну увогуле. І гуляць за сцяну, хоць у мяне не будзе адзначана як беззямельны. Лагер рейнджераў. Ось такая штука. Цікава. Але мы будем нам беззямельнікамі не вельмі так цікава будем. Давайте. Пачынаем. Пачакайце-ка. Железная, так, включено. Добро. Поехали. Так. Адразу давайте абіраць сабе, які тут стылі. Ну самае дэфолтнае, так? Для тых, хто не памятае, у нас гэта РПГ, па сутнасці. Гэта такая вельмі дзіўная РПГ, можна сказаць, Crusader Kings, таму атрымліваем, што атрымліваем, так? Ваенныя здольнасці у нас якраз такі у нашага персонажа, яно больш развіта. Хаця тут нічога такога. І ўжо у рыцарам нейкага ідзем. Добра, давайте тады няхай будзем рыцарам. Але раз'ем прям усё просто ў рыцарства. Мне даволі падабаецца гэтая галіна. Не бачу нічога надзвычайнага, звычайна абсолютна Crusader Kings-гаўскія, карацей, ніякіх зменаў, таму што у тое, што мы ў Morrowind, ну не ў Morrowind, як же ж ён, карацей, сусвет The Elder Scrolls, вось, там былі свае змены. У Караля Пярсцёнкаў таксама свае механікі дадатковыя. Тут я пакуль нічога такога не бачу. Ну, можа, цмокі дадалі, вось яно як асобная механіка. Але мы ўжо ў часы, калі цмокаў як бы няма. На гербе ў Форестера мусіць быць белая чар дрэва з чорным мячом на ім, на чорным тарчы. Ну, ўжо позна. Мы па сутнасці рыцар-бард. Так, давайте-ка пакрыху. Джоселін Мэйсі, так, мы Тайтас Блэквуд. У нас лідар наш Хостер Таллі будзе. Так, вера ў старых багоў. Цудоўна. Нормально, окей. Мы таксама, мы насамрэч не такія маленькія. Тут як бы мы не зусім мелкі нейкі васал, вось такой адной тэрыторыі нейкай. Мы даволі крупныя. Ну, просто што ў нас ёсць як бы кароль, скажем так, над намі. І далей там яшчэ можа гэта ўсё. А тут ёд смокі? Іх жа не павінна быць сюжэтна. У гэты момант цмокі ў гэты момант ужо ўсё. Іх забілі яшчэ дагэтуль, ну прям раней. Там яшчэ пры папярэднім каралі павінны былі забіць іх. Давайте здымаем з паўзы. Нам просто не тое, каб штосьці пакуль зарыентавацца ўвогуле, што за падзеі ў нас. Што, пачакайце-ка. Пачакайце-ка. Дом Бракен. І мне такое нават... Што гэта значыць? Гэта адносіны паміж дамамі. У мяне такога просто ніколі... сяброўства паміж дамамі ёсць. Я просто ніколі, можа, у мяне такога не было ў Crusader Kings, неяк не трапляла. Можа, гэта адносна новая механіка нейкая. А можа быць гэта... Я не ведаю. Гістарычныя стасункі. Вось. А як так? Што такое? Што гэта значыць увогуле? Дамовы феуд. Бачыць... Вашая сям'я бачыць бракенаў як ворагаў. Пачакайце-ка, а я ж на тэрыторыі... Не, зразумеў, Блэквуды... А дзе бракены? Это мы ўжо, по-моему, абмяркоўвалі, так? Вось яны. Вось суседні, зразумеў, мы бачым, цэлая сям'я лічыць іх канкурэнтамі. Добра, я з суседзямі, карацей, на ножах. У сэнсе ў модзе ёсць, так. Дейнеріс, дык рана ж яшчэ, да Дейнеріс яшчэ далёка. Гляджу на мапу і зноўку хочацца ў Пендеру узначаліць вершнікаў ветру. Там Блэквуд Бракен за гэтыя варагі. Я ўжо зараз зразумеў. Я просто пераблытаў іх. Я думаў, што я за Бракенаў. Ну, ніякай праблемы, але яны пачынаюцца на Ну, ведаеце, як у мяне з імёнамі дрэнна. Я, карацей, Бракен, Блэквуд, ўсё адно.
Смокаў нават забіваць не трэба было, яны самі вывіліся, нараджались толькі малыя слабыя, апошні смок быў не больш за сабаку. Так, ну тыпу яны ж там померлі, яны ж не аб чым былі, карацей. А яны выраджаліся таму што яны былі па сутнасці як, ну, у неволі былі. Так, добра, размясціць войскі мне пытае, давайте, ёсць які бонус. А, я толькі одно месца мне для размяшчэння ёсць. Я што, кірую толькі адной лакацыяй, а ўсе астатнія ў мяне васалы? Давайте-ка, пачакайце-ка. Каго ў мяне больш? Вось гэтых. Не, давайте вось гэтых армард чалоў. Вось вы будзеце размешчаны. Мне бы армію паляпшыць, што за хрень? Так, можна альянс з Рейлоном. Добра. Што ты? Рейлон Барроуз. Няхай альянс будзе. З дзядзькам сваім. Так. Разобрацца зараз са справамі. О, блин, мне можа абвясціць войны, а я сам не аб чым. Не, насамрэч 4000 солдат, 4600 гэта немало. Ну, так для Crusader Kings. Просто што гэта лухта хутчэй за ўсё для гэтага мода. Хутчэй за ўсё тут патрэбна прям здаравеннай арміі трымаць. Церскі смок Фенікс шкляншцы сидзіць. Ну, ён просто вырадзіўся, ён маленькі. Слабенькі. Ну, можа вырасціць яшчэ. Нормально, там можна адрадзіць. Так, што яшчэ, якія дзень не зрабіў? Ажаніць. Блин, давайте пакуль не жаніць нікога. Хаця з іншага боку, у нас вось Хостін Блэквуд. Мне альянсы патрэбныя. І я зараз бы прямо зараз з Леді Хайтауэр. А Хайтауэры яны дзе? Я не памятаю. Хайтауэры, дзе? Можна неяк на мапе мяне прывесці? Дом Хайтауэр. Блин. Просто трэба жаніць. Прапанова... Моим братом и вашей сестрой Алисаной Блэквуд. Боже, хто тут прапановы? Пачакай. Мы зараз гэтую паспрабуем з Лейлай Хайтауэр. Я просто не памятаю, дзе Хайтауэры. Дзе вы? Дзе ты знаходзішся? Блин, я не памятаю, як хутка паглядзець. Быў спосаб хутка паглядзець, тыпу, дзе знаходзіцца ну, пазіцыя як бы персонажа. Вось. Яны там. Угу. Яшчэ пытанне, на якім баку яны будуць у гэты момант, калі я нават іх ажаню. Ну, пытанне, карацей. Тут просто, ну, вайна, яна ўжо ідзе, і яна разгарываецца, так? Па-па-па-па-пам. Алисана Блэквуд. Давайте-ка... Ты? Так, вось не, тут нормально, гэта можна дамаўляцца. Давайте вось гэта прымаем. Дачку нашу. Ну, дачку дадзім гэта... Я не магу зрабіць яе... А чаму тут няма адсутнічае такая штука, каб яна была лідарам? Можа быць, гэта з-за таго, што прапанова. Давайте, гэта дамова. Альянс з Риверлендс, вось гэтыя, з Атрантай. Нормально. Таму што у нас унутраныя разборкі могуць быць Саутстоуном з Бракенамі. Вось. Няхай будзе. А вось гэта па складанні. Чаму мне ўжо па-іншаму прадстаўляе, так? З домом Фрей, дарэчы. А дом Фрей на наша таксама частка Ривераў, так? Не? Альбо яны самі па сабе. Да пачатку вайны... Ён ужо здраднік, карацей. Ён ужо на баку трона. Ну, ён на баку трона добра, карацей. З Фрэямі мы не сябруем. Яны пайшлі на бок караля, я так разумею. Таму што мы, Риверлендс, мы ж паўстанцы, так? Па сутнасці. Мне ёсць нейкі адзначаныя у нейкай вайне? Вось яна вайна. Вось яна вайна. Каб вы разумелі, вось зараз два бакі бачна. Вось. Жалезны трон
Вось гэта. І мы паўстанцы супраць, карацей, караля. Вось такая штука. Шэренькія гэта тыя, хто не ўдзельнічаюць у гэтым. Ну вось, і пакуль мы ў гэтай вайне трошкі перамагаем. Зусім крыху. Добра. У прынцыпе, пачакайце-ка. Гэта ж не так шмат гадоў, і 20 гадоў для гэтай гульні як бы лухта. Так што, па сутнасці, мы можам спакойненька і дабрацца да моманту да падзей кіно. Мне падаецца, я разумею, у чым прыкалдэс. Так. Хайтаўры ўладцы стараместа, васалы Тайрелаў, лордаў-пратэктараў прастору. Ну, мне адзначана... як яно было? Вось яна. Вось іх тэрыторыя поўнасцю. А гэта што? Я гэта ўвогуле не памятаю. Рэдвайн. Рэдвайну я памятаю, але вось яно, выспачка. Невялічкая. Так, ладненько. Бяром. Варта аддаваць нашага брата куды-небудзь. Так, гэта у нас хто? Харон. Гэта вельмі гучыць па-дорнаўскі нейкі. Гэта у нас Хаус-Хантер. Так. Ведаеце, што пакуль не. Селіса стаў там. Божухна. Колькі вас тут усіх? Давайте пакуль не. Брата не аддаем нікуды. Краунстэк уводная ўвогуле пасля гэтай вайны і там зусім трошкі пачакаць. Добра, я зразумеў, там левыя гэта перыяды таксама. Я тупануў. Ладно. Я зразумеў, но я тупануў. Брата не даем, самі любіць будзем. Рана яшчэ пакуль. Мы пакуль яго не рамансім. Дарэчы, што ў нас з арыентацыяй нашага хлопчука? Звычайны гетерасексуал. Усё дэфолтны. Сумны, карацей. Так, моему вассалу, бла-бла-бла. Канцлера Риверленда. Я пагаджаюся, давайте я буду канцлерам. Што мне патрэбна рабіць? Мне ж нічога не патрэбна рабіць. Так. Вера ў старых багоў. Вось, Кроу Андалаў. Дарэчы, а што у нас па тэхналогіях? Так. Там законы нейкія, да няхай. А што прагрэсіруе-то? А чаму я не бачу? Нейкае, яно ў модзе так зменена, альбо гэта ўжо гульня змянілася? Нейк незнаёмы проста для мяне выглядае гэта менюшка. Так, що тут у нас? Так же само, як і іншыя дзеці, мой сын і нашадак Брынден час ад часу хлусіць і правярае свае межы. Аднак ён часта пазбягае падазронаў з сваім прыемнымі паводзінамі. І людзі заўсёды выбачаюць яму, калі яго ловяць. Мне проста цікава, як далёка ён можа з гэтым зайсці. Ён атрымлівае сабе трейд прыгожанькі, карацей. Боже мой, зараз это вось усе разборкі тут. Так. Сяброўства на Перу сямейным. Так. Я просто звычайна, калі я гуляю, я ўжо настолькі часта іх гэта ўсе бачыў, то я просто іх, я гляджу хуценька результаты і ўсё, іду далей, таму што я іх уже столькі начытаўся, што ўжо трошкі стаміўся. Вось, але для таго, каб на стріме у вас было антуражык падзей, я буду зачытваць. Сённяшні вечерні пір, гэта у вялікай зале Raven Tree Hall, прайшоў вельмі добра. Мой малады кузен Матіс, цудоўнае дзіця, свеціцца і ачароўвае амаль усіх за сталом. І з маці? Што? Мне амаль атрымал... Мне вельмі добра пайшла справа з маці. Яна выпіла са мною пасля таго, як мы скончылі піраваць, і перад тым, як я ўжо не заўважыў, як мы абодва смяяліся, і... Чаму яна маці адзначана? Яна же Леді Цейра Джаст, Блэквуд Вейл. Гэта наша маці. Ну, дакладна, ўсё. Я зразумеў, гэта рэальна наша маці.
І потым мы ўжо сядзелі і смяяліся і дзяліліся гісторыямі. Ці гэта пачатак новага сяброўства? Давайте, няхай. У нас мы блізкімі сябрамі са сваёй маці сталі. Не, ну тыпу гэта просто сяброўства. Вось. Тут, ну, реально ж могуць быць, вы можете, у вас тата можа быць, а у вас могуць быць канфлікты з татам. Ну, тыпу, тут бывае такое. І потым вы бярэце і забіваеце свайго тату. Таму што у вас там канфліктікі. Мы як бы у вайне. І я так разумею, нам варта падняць армію. Правильно? Чаму мне не прапануе гульня падняць армію? А, правильно, я зразумеў. Гэта ж я даю частку арміі, у нас такое кіраванне, што я частку арміі сваю адпраўляю, якраз такі яна належыць нашаму лорду, вось гэтаму Хостару Таллі. Вось, і яго, ну, па сутнасці, яны адпраўляюцца, мае людзі як бы ваююць на яго баку. Я просто прадстаўляю гэта. Трэба шпіёна расціць, каб потым можна было за яго кагосьці атруціць. Так, у нас, дарэчы, сёння мы не атруцім нікога, у нас не зусім той варыянт. У нас ваяр, рыцар, галантны. Так, пакуль попадзеем нічога, я просто арыентуюся, што у нас увогуле як справы. Грошы нармальна. Дарэчы, можна было бы замарочыцца і штосьці пачаць будаваць. Можна будаваць. Рэдкая магчымасць. Так, давайте паляўнічыя вежы. Мне на іх хапае, прям хапае. Усе грошы на гэта ідуць, але я гатовы. Альбо узмоцненыя сцены. Што таксама падаткі падвысіць. Так. Узровень форта будзе вышэй. Давайте яго, так. Вось так, будзем узмацняць сцены. Мы не Таргариены и не Ланнистеры. Мы таким не занимаемся. Так. Практика капитанов. Гуки... грукаючы рыштунак броня. Грукаюча броня і стыкаючыся мячы гудзяць у вашых вушах. У той час, калі мои капітаны трэніруюцца на трэніроўчым поле. Я уважліва за імі сачу, спрабуючы заўважыць слабасці і моцныя бакі кожнага. Для іх мала адпачынку, потому что хутка празвенеў звон і сігнал, што гэта канец трэніроўкі, і адчыніліся дзверы канюшы. Самы час увесці сваіх коняў. Так, сёння мы адпраўляемся гэта самае на канях. Магу атрымаць сабе перк. І принеси мне мою броню. Давайте-ка, мы покатаемся, может быть, атрымаем перк. Вось, адпраўляемся. Майстер Эдгар, глядзіць на брудныя палі унізе пагорка. Гэта можа быць працаваць як лінія варожай арміі, кажа ён. Ён кажа маім капітанам гэта, пакуль я азіраю поле боя, гэтую лінію боя, падрыхтоўваючы стратэгію для нападу. Я павінен напасці па дыягоналі і весці капітанаў з флангаў, так? Альбо просто рывок. Мы атрымаем перк такім чынам агрэсіўна атакуючы, так? Гэта у нас ёсць. Мы можам атрымаць перк агрэсіўна атакуючы, альбо на 10% просто упадзем там і нашкодзім сабе. Альбо один перк просто ў сабе ў дрэве, так? Неблага, але агрэсіўна атакуючы гэта таксама вельмі неблагая штука. Цікава, блин, мне сваю раду трэба яшчэ паглядзець, я не паспеў. Давайте вось. Я накіроўваю сваю дзіду і вяду коннікаў як гэта? Словы. Лютасны рывок унізе па горку. Аднак сярод хаоса і брані, паднятай зброі і крыкаў бойкі, у меня ёсць план. Калі мы ўдараемся ў небачную, неіснуючую армію на полі ўнізе, кожны салдат знаходзіць сваё месца ў нашай лініі, падрыхтоўваючы ўдары, падаючы назад, адстаючы, так, Twisting Reigns, я нават не ведаю, што такое, і зноў нападаючы. Twisting Reigns, ну, карацей, змяняючы парадак і зноў кідаючыся ў бойку.
А так і на небачную армію, як ви розуміли. Ми нападем наших ворогаў як сіла прыроды, з націскам прыроды, і яны разаб'юць сваю... Яны зламаюцца як дрэва перад навальніцай. Цудоўна. Атрымалі агрэсіўна атакуючы перк сабе. І я жадаю сваю раду паглядзець. 11. Мне падаецца, я ў сваёй радзе быў бы самым лютым, а не, трохі лютым. Мы, як лідар насамрэч арміі, не настолькі прям люцейшы. О, ёсць адміралы? Пачакайце-ка. Тут трошки па-іншаму. Ёсць у нас Кастелян. А хто такі Сір? Гэта рэлігійны. А ты хто такі? Пачакайце-ка, Кастелян, гэта... Хто ты такі тады? У чым твоя мэта? Так, я не разумею. Ну, канцлер зразумела, так. У яго нават проста не адзначана нейкія здольнасці. Што ён выконвае? Так, Кастелян гэта ваш дараднік, які робіць усё магчымае, як ваша правая рука. Яны могуць выконваць частку канцлерскіх задач. Зараз мы там пачнем. Па-па-па-па-пам. В залежнасці ад сваіх здольнасцяў кажуць за вас. І... Добра. Кастелян гэта, па сутнасці, наш... Гэта самае. Просто дапаможнік. Просто раней такую ролю як бы поўнасцю выконвала жонка, і яна, кіравала, ну, там, просто выконвала такія задачы і магла бы дапамагаць. Вось яе выбар таго, што яна можа рабіць. Яна можа рабіць даволі шмат. Вось, дарэчы, дапамагаць кіраўніку. Вось, яна поўнасцю, яна просто дае нам дадатковыя бонусы на ўсё, абсалютна нашай здольнасці. Але яна можа сканцэнтравацца і на пэўных рэчах. Вось такая штука. Глава адміністрацыі, ну, я зразумеў, так. Просто дагэтуль я ўспрымаў для гэтай ролі як жонку, таму што яна давала, выконвала задачы розныя. У нас, дарэчы, спаймайстер, майстер ценяў, ну, шпіёнаў, ён круты. Little Kitty, Big City. На Little Kitty, Big City адпраўляецца 1000. Little Kitty, Big City у нас выртал. Нагадваю, што у нас сёння канец галасавання на заўтра, і вызначаецца, што мы будзем рабіць заўтра. Пераможа топ-1. Гэта так працуе на пятніцу, мы заўсёды гуляем тое, што у нас топ-1 у чацвер, то бок сёння. І там паглядзім. І яшчэ ў гэты жа момант у нас будзе вылетаць гульня, за якую не галасавалі даўжэй за ўсё. І зараз у гэты момант гэта Tales of Meadows. Kingdom Come. І на Kingdom Come яшчэ 1000. Дзякуй вялікі. Там зараз спіс пакрыху мегапазерскі прасоўвае. Так. Вось он наш святар і адмірал, што новенькае для мяне. Дакладна, мы ж, у прынцыпе, каля вады, мы можам там і флот рабіць, калі пажадаем. Просто ў гэтай вайне не флот будзе вырашаць усё. Не такое. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Апошнім часам моя жонка злуецца на мяне. Я хацеў бы ведаць, чаму. Звычайна, у нас даволі добрыя стасункі. Настолькі добрыя, наколькі можна чакаць ад сваёй жонкі. Але зараз, няўжо я нешта не тое сказаў? Зрабіў штосьці, што ёй не падабаецца. Яна проста не кажа мне. У выніку, нарэшце, мне з'явілася адчуванне, што яе пазіцыя змяняецца. Магчыма, яна гатовая паслухаць выбачэнне, калі я паспрабую шчырую спробу. Альбо гэта можа ўсё пагоршыць. Я лепей паспрабую, гэта спроба ў дыпламатыі. Калі у нас мы не тое, каб дыпламат, таму мы жонку хутчэй разлуем. І вось. Было бы, канешне, блага было б паспрабаваць. Тут нават гульня тронаў. Амаль мы ў падзеях да серыяла. То бок, да падзеі кнігі і серыяла мы ў вайна за карону роўна падзеі перад падзеямі як бы кнігі. Але яно як бы з таго, што гульня не спыняецца, то мы якраз такі і пойдзем у той перыяд. Просто ж перад намі яшчэ вайна вось гэтая. Нам з гэтым флотам увесь кантынент плываць давядзецца. Так, абсалютна бессэнсоўная штука. Вось.
О, выбачэнне наша жонка прыняла. Добра, адносіны падвысіліся, і мы можам пачаць сябраваць нават. Каб вы разумелі, ну, з-за таго, што у прынцыпе сярэднявечча, я давайте, ну, просто разважанне наконт сярэднявечча, часта бывало такое, ведаеце, напрыклад, жывуць, ну, ведаеце, там, у замках розныя пакоі у гэтых самых. Справа ў тым, што часта з-за таго, што жаніліся не па гэтаму самому, ну, не па жаданню, а гэта было арганізавана ў большасці сваёй, гэта было карысна сем'ям, то па сутнасці муж і жонка былі хутчэй партнёрамі гэтымі самымі такімі бізнес-партнёрамі, так, і таму гэта было нармальна, што яны маглі не ладзіць, але разам яны вялі гаспадарку і па сутнасці жылі на гэта, ну, так што усе былі зацікаўлены ў тым, каб гэта ўсё куды знікла? Я пакуль трындзеў, я думаў, яна на паузу паставіць. Дзе прапанова? Знікла прапанова. Што за лухта? Верніце мне назад. Там была прапанова нейкая цікавая. Там жаніцца майму брату прапанавалі. Ну і ладно, пропусцілі. Так, блін, чым бы заняцца такім? Раду я паглядзеў, Realm наш. Тут трэба ж зразумець, што у нас увогуле. У нас, дарэчы, даволі шмат васалаў. У нас сваёй тэрыторыі мала, але васалаў у нас шмат. Так. Добра было бы хаця бы армію падвысіць. Дарэчы, армію мы можам яшчэ сабе дазволіць. Плюс-мінус. Я бы, можа, гэта і рабіў. Жылі з аднымі, а мілаваліся з іншымі. Ну, чакана, калі табе, ну, заключаюць стасункі не па жаданню. Типу, зараз у людзей ёсць магчымасць рабіць стасункі па жаданню. І нават гэта не вельмі дапамагае. Але калі не па жаданню, я не ведаю нахрен чаго чакаць. Ну, типу, уявіце сабе. То бок вы уявіце сабе, што вы бяроце абсалютна выпадкова, то бок, ну, пару чалавек абсалютна з вуліцы і кажаце, цалуйцеся. Вось. Вось прыкладна такая ж херня адбывалася. Так, вядома, што яны там доўга працэс гэтага быў. Опанькі. Лорд Парамаунт Хостер. Хостера ўзялі. О, под домашнім арэстам, карацей, і адразу же выпусцілі яго, карацей, выкупілі. Вельмі хутка, карацей. Нашага лорда, ну, той, хто над намі стаіць, ось, караля нашага захапілі, потом адразу адабралі. Ну, в сэнсе, выкупілі хутчэй за ўсё. На Beyond Good and Evil отправляецца 10 000. Дзякуй вялікі. Вось. Ну і такая вось сітуацыя атрымліваецца, то бок зразумела, што стасункі могуць яшчэ не зусім атрымацца. Вось, але, ну, добра, што калі стасункі добрыя. Дарэчы, давайте з нашай жонкай. Так, можна адносіны з ёй падвысіць. Па-па-па-пам. Што яшчэ можна? Рамансіць, давайте рамансіць нашу жонку. Так. У нас ось двое дзяцей, але мы як бы не каханкі паміж сабою абсалютна. Вітаю, машынінскія танчкі. Што ім можа спадабацца? Хто яна ў нас? Падманшчыца. Так, працавітая. Шчодрая. І... У яе... Блин, давайте матч просто спарринговый. Так. Я гэта не буду, ну так карацей рамансы гэтыя, таму што там доўга. Там доўга і шмат, і яно ледзь-ледзь пробудзе прасоўвацца. Майму васалу, я спадзяваўся, што да гэтага не дойдзе, але у мяне не засталося ніякіх варыянтаў. Я павінен адмовіць вам таго, каб быць канцлерам Riverlands. Блін. Пачынаючы зараз. Блін. Нас знялі з пазіцыі ўрадзе Riverland. То бок усёй гэтай зямлі. Шлях дзіды. Меч, дзяўчынкам падабаюцца мечы. Ну, окей. Так. Шлях дзіды. Бясконцыя ўдары метала аб метал, гукі брані. Так. Пах поту. Гэта танец, які знаёмы, он настолькі ж знаёмы, наколькі ён стамляючы. Так, падрыхтаваць маю дзіду, атакаваць, ухіліцца, абараніцца і зноў паўтарыць. Магчыма, мне было бы добрай практыкай паспрабаваць практыку з іншай зброяй.
Так, можна паспрабаваць, я не буду раздзяляцца зброяй, і мы на колькі? Просто эксперт і правасць плюс 2. Гэта неблага. А. Добра. Бам-бам-бам-бам-бам. Альбо вось гэта, паспрабаваць змяніць манатоннасць, досвід у нашым стылю. Давайте не, давайте дзіда, вось гэта. Гэта на заўсёды бонус. Што ў мяне там? Вось, правус, у нас рыцарскі, карацей, мы ваяр самі па сабе просто лютыя. 26 у нас. Што ў мяне, дарэчы, з маімі людзьмі, маімі ваярамі? Так, дзе яны там? Я не памятаю, вось яны, капітаны. Што яны? Яны тут 15, 14, то бок, ну, па сутнасці мы сярод сваіх жа рыцаряў прям на галаву вышэй ваяр. Люцейшы просто. Дзіда гэта эфемізм. Меч таксама эфемізм, усё эфемізм. Як казаў Фрейд, усё эфемізм. О, тут есть месца для новай тэрыторыі яшчэ пабудаваць нешта. Так. О, блин, не, слухайте, мне тут нормально чаго можна набудаваць. І гэта ўсё мне належыць. Тэрыторыя. Хаця гэта одна правінцыя, у меня вот тут маленечкія штукі ёсць. Давайте-ка паляпшаць тут. Усё. Блин, нормально можна палепшыць. Мне патрэбна траціць грошыкі. Так, горад. Горад. Трацімся, карацей, на паляпшэнне. Не на армію, зараз а на паляпшэнне розныя. Вось. Лесасекі палепшаныя. І у нас грошы скончыліся, няхай ўсё будуецца. Эканоміку ўсё будзем падымаць. Акрамя драніка, дранік гэта сімвол. Ну, эфемізм у некаторым сэнсе таксама ўсё сімволі. Так, правильно? Па спальню яны партнёры хаця б, ці пу-пу-пу. Ну, яно ж па-рознаму бывае. 22 гады ўжо 20. Так не, нормально. Для... Ну, зноў жа, гэта не зусім правільна, таму што тут як бы сярэднявечча, але не наша сярэднявечча, таму тут трошкі іншыя правілы. Вось, але агулам нармальная тэма. Так, пытанне лаяльнасці. Моя жонка, леді Джоселін, з дзіцём. Я павінен быць шчаслівы. Аднак яна паводзіла сябе дзіўна. І я не магу адкінуць адчуванне, што штосьці не ў парадку. Яна кажа, што я тата, але яна хлосіла мне шмат разоў дагэтуль. Мы ведаем яе трейд-хлус, літаральна. Так, першае, яна павінна мне сказаць. Я буду назіраць за гэтым незаўважна. 90% шанец, мы можам даведацца. Давайте. Тайна. 90% шанец, дакладна будзем ведаць, ці маі дзеці, ці не маі. Я таталі, магчыма, я мама. Там могуць быць сюрпрызы. Так. Справа ў чым? Калі я зараз даведаюся аб тым, што нехта з маіх дзяцей не мае дзеці, то потым я хаця бы буду гатовы да гэтага. І гэта будзе адзначацца асобна. Просто справа ў тым, што калі яны будуць ад кагосьці яшчэ, у іх могуць быць прэтэнзіі на іншыя тытулы, альбо наадварот, у маіх ворагаў будуць прэтэнзіі на тытулы. Таму это важна, куды я іх аддаю. Ну, па сутнасці, бастардаў. Так. Так, няма больш прыгожай жанчыны, чым леді Джослін у яе прысутнасці. Вось. Я пішу гэта самае. Напішу ёй кампліменты. Што ў яе? Асноўнае яе Так. Опа-па-па-пам. Тут просто не сказана дакладна. Мне патрэбна абіраць гэта самае, што ёй падыходзіць. Давайте я мудрасць. Хутчэй, гэта яе самае плюс-мінус. Яе прыгажосць. Давайте мудрасць. Я думаю, гэта будзе больш трапна на яе. Так. Храбраму лорду Тітасу. Твоя скура — гэта крылы, на якіх я уздымуся ў небёсы. Я ж толькі жадаю быць на тваім баку. І that I may know the radiant aura of soul. І так я пазнаю зяючую ауру твоей душы. Калі ласка, будь жанквілам майму Флоріану. Гэта нейкія спасылкі, я так разумею, унутры гэтага самага. Добра, дом Масей. Добра. Ёй спадабалася моя паяма. Дакладна. Працягваем. Падазроныя былі вырашаны.
Выглядае так, што мае падазроны былі абсалютна не заснаваны ні на чым. І гледзячы на ўсе мае намаганні на баку маіх шпіёнаў, я не знайшоў ніякіх прызнакаў таго, што леді Джоселін не была верна мне. На жаль, яна даведалася аб маіх падазронах і вельмі расчаравана ва мне. Упс, мінус 25 адносінаў з сваёй жонкай. Пра скуру трошки крыпова гучыць. Ну, там ёсць такое. Ну, у кнізе, насамрэч, ёсць там такія нейкія пэўныя моманты, калі ты такі... неяк неёмка. Блин, дзе там дзе там Мартин, чым ён займаецца? Калі ён там? Калі ён кнігу сваю напіша? Колькі можна? Калі мы апошні раз... Калі там выйшла 5-я кніга? Хто памятае? Гэта быў 10-11 год? 12-й? Прайшло ўжо 15 год. Мужик, хопіць. Альбо яна выйшла, я не заўважыў. Я думаю, просто я бы пра гэта дакладна даведаўся, хаця бы актыўна не шукаў. Так, давайте, можа быць, мы можам тут яшчэ Тут ёсць замак. Так, яшчэ замак, так. Хоспісы, аванпасты, яшчэ... Ага... Ну, было бы добра яшчэ сабе эканоміку падузмацніць, таму што у нас грошыкаў хоць і прыбывае, але я хацеў бы, каб у нас было... Я жадаю, каб нам золата прыбывала столькі, каб мы маглі рэгулярна штосьці будаваць, таму што нашыя землі трэба паляпшаць. Вось, і мы зараз не знаходзімся на той тэрыторыі, якую напрямую атакуюць, то бок мы даволі ўбяспечны, таму можам сканцэнтравацца на нашай эканоміцы. І вось, у іх настолькі дзелавыя адносіны, што жывучы ў адным замку, яны дасылаюць аднаму лісты замест того, каб паразмаўляць. Ну, а вы ў офісе эмейлы шлёце са свайго кампа камусьці, а? А? Хто ў офісе працуе? Прызнавайцеся. Вы ідзеце да чалавека размаўляць з ім, каб вырашыць справы, альбо вы дасылаеце ліст эмейлам? А? Так, таму, канец, не ў наступнай, аж яшчэ адна заблокавана, але я пабачыць нікога надзеі няма ўвогуле. Гэта самае. Не, я разумею, што канец там 7 кніг запланавана. Я ведаю, што 6-я, я ведаю, што Джордж Мартин такую здаравенную 6-ю зрабіў, што нават яна разбіта ўжо на 2 альбо 3 кнігі. То бок я такое чытаў нешта. І гэта я чытаў 10 гадоў 7 назад. То бок, каб вы разумелі, у Джорджа Мартина там 6-я кніга нейкая, просто бясконцая па памеры. А мне цікава, што далей будзе. Я серыял як пасля умоўнага 5-го сезону, то бок калі падзеі кнігі ўжо скончваюцца, я ўсё ўспрымаю як проста альтэрнатыўны сусвет, мне цікава, што Мартин там наробіць. Вось, да лухта, Мартин просто чакае, пакуль памрэ. Мне падаецца, такое таксама магчыма. Магчыма, ён такі, ай, хрен з ім. Не, просто ён іншыя праекты робіць. Тыпу, мне падаецца, ён вельмі моцна выгарэў на просто вось канкрэтна гэтую серыю кніг. І такі, можна што-небудзь іншае? Вось. Я, ў прынцыпе, разумею яго. Я шчыра разумею. Вось. Але як чалавек, якому падабаецца кніга, я бы хацеў, каб ён яе скончыў. Я выбіраю верыць у тэорыю, што кнігі ўжо напісаны, Джордж завяшчаў толькі пасля смерці апублікаваць. Слаба мне гэта верыцца. Мне падаецца, просто чалавек просто шчыра выгарэў, але не можа аб гэтым прызнацца нікому. Ну, можа, ён там прызнаўся жонцы, але ў той жа момант ён просто... Каб не было лайна напрыканцы серыяла. Я думаю, серыял просто дрэнна вельмі падаў ідэю сваю. Вось. Яны, як толькі яны пачалі адыходзіць ад кнігі, то матывацыі персанажаў сталі слабей. Некаторыя персонажы пачалі... Ведаеце, там... Я забыўся уже, як лічыце гэтага чэла, які пірат, які прыплыў, так? Ну, ён і ў серыяле быў, ён і ў кнізе быў. І справа ў тым, што у яго была... У кнізе. У яго быў там і рок спецыяльны, там, тыпу, вельмі... Юрон Грейджой. Так, по-моему, Грейджой, так. Я ўжо просто памятаю дрэнна, мне бы перачытаць увогуле. А імёны ўвогуле мая праблема, это бяда прям. Вось, і карацей, ён жа нават у кнізе быў, ён меў магчымасць падарожнічаць хутчэй, чым астатнія. Але гэта было, ведаеце, не... У гэтым была трохі магічнасць, але такая не шалёная магічнасць, а гэта самае, ну, тыпу, ён просто, тыпу, на 20-30% падарожнічаў па мору хутчэй, чым астатнія. Вось прыкладна такое. Яно апісвалася, што ён прыбываў даволі хутка. І часта, ведаеце, у чым крута ў кнігах? Тое, што часта ўзгадваецца звычайная
лагістычныя праблемы, тыпу падарожжа з месца ў месца займае час, і таму нейкія падзеі не могуць адбыцца, таму што персанаж просто не можа паспець туды. Не ўсе могуць паўсюль паспець. І гэта вельмі крута, гэта вельмі дае такой вось прызямлёнасці сусвету. Вельмі прыемна за гэтым сачыць, таму што Марцін вельмі уважліва за гэтым сочыць. У серыяле у серыяле Юрон Чарадзей. Вось у серыяле якраз такі ён Юрон Чарадзей. Ён робіць тэлепартацыі паміж лакацыямі, да якіх ён павінен дабірацца паўгады. Ну, тыпу, там у кнізе была марская тэма, просто угледзячы на ўвесь кантынент, так? Калі вы вось тут, так, вось на выспах Грейджояў, так, прыплыць у каралеўскую гавань, якая вось тут, вось, па-мойму, так? Калі я не памыляюся. Не, вось она вось тут, правильно? Прыплыць вось сюды, вось адсюль, гэта значыць аплыць увесь кантынент, так? І прыплыць, гэта падарожжа ніхера сабе. Вось, і фізічна гэта зрабіць немагчыма. Ну, нават толькі нападзенне Грейджоя маглі па рэках, тыпу, перанесці свае гэтыя самыя лодкі, так, пласкадонкі, і праплыць далей, вось так вось па рэках выйсці. Гэта магчыма было, Грейджой так рабілі. Але Юрон, у яго флот, прям флот моцны, і яны так не могуць зрабіць. Ім прыходзілася аплываць. У серыяле ён паспяваў за падзеі, якія, па ідэе, займаюць, ну, ад сілы, там, тыдзень-два, можа быць, месяц. Ён быў вось тут, ён потым у гавані, потым ён увогуле вось тут дзесьці вылазіць. Ну, абсалютна шалёна. Ён тэлепартуючыся чэл, ён самы парушаючы лагістыку ўсяго серыяла чэл. Вось прям жесть. Вось, вельмі дзіўны персонаж у гэтым сэнсе ў серыяле. У кнізе такога няма, але у яго ўзгадваецца, што ён нейкі прям дзіўны, у яго вельмі дзіўная каманда, у яго каманда карацей з людзей там з выразнымі языкамі, па-мойму. Яны нічога не кажуць, і у яго ёсць артефакты, ён плаваў на вельмі далёкія землі, у яго ёсць вельмі дзіўныя артефакты. То бок гэтымі артефактамі можна было б патлумачыць, але ён занадта, ведаеце, занадта магія тэлепартацыі ўжо, а не магія хуткага перасоўвання нейкага. Вось. Так. Як мне даказаць каханне да цябе, леді Джослін? Мы зараз залясаемся ўсё яшчэ за свае жонкі. Яна доўга на мяне глядзіць. У леді Асмеріі вельмі прыгожыя каралі. Яна кажа і ківае сваёй галавой у бок леді Асмеріі. Добра. Жонкі майго васала сэра Гендрі. Заказаць такое же. Пам-пам-пам. 50 золотых. Мы можам сабе дазволіць 50 золотых, але гэта не слаба насамрэч. Прапанаваць Асмеріі уступак за яе. Давайте уступак. Няхай будзе. Яна атрымае слабую уступку. Адзін з маіх васалаў там паглядзім. Не спідзем, мы просто паспыталі яе. Ось, яна пагадзілася, але яна зараз мы павінны будзем вярнуць гэтую справу. Не абавязкова яна ім нават скарыстаецца. Яшчэ серыял абрэзаў усю лінію прынцэсы ў Дорне. Так, дарэчы, там настолькі вельмі кароткая лінія, яна настолькі прям хутка развіваецца, а яна вельмі важная. Мне падаецца, яна прям далей прям вельмі важная. Просто вось серыял такі паглядзеў у тыя падзеі, якія ў кнігах, і глядзеў, што можна выразаць, што не ўплывае на потым. Але ведаючы Марціна, гэта ўсё важна. І насамрэч важна. Ну там яны як бы зразумела ўвогуле падзеі Дорна. Вось, і стаўленне, і чаму яны ў пэўных месцах, і карацей, ён настолькі Марцін шмат увагі Дорну аддае, што мне падаецца. З Дорнам жа потым справа в тым, што яны з Дейнеріс нейкія там пытанні былі, тое, што яны маглі стаць на бок Дейнеріс. Па-моему, такое нешта кніга скончваецца на гэтым. Альбо я гэта сам сабе прыдумаў, што такая падзея хутчэй за ўсё адбудзецца, таму што Дейнеріс толькі высадзілася, яна ж там высаджвалася ў гэты момант у кнігах апошняе, што яна рабіла, толькі самая высадка адбывалася вось на землі, а серыялу ён даволі хутка скіпнуў, і мне падаецца, развіццё Дейнеріс ён не скончыў. Яны прынца сватацца да яе паслалі. Вось гэта я памятаю, так, але яму ж адмовілі, па-мойму. Яму, па-мойму, адмовілі, але нейкі там саюз яны ўсё яшчэ плюс-мінус арганізавалі нейкі дамовы.
Просто глядзіце, якая штука. Я спачатку мне вельмі не спадабалася, што і зрабіў серыял, ну, з Дейнеріс. Вось. Таму што гэта было раптоўна. Мне падаецца, не хапіла, яны не змаглі нармальна патлумачыць, чаму пры умовах, у якіх Дейнеріс расла і жыла, чаму яна не стане тыранам. Вось гэтага. Яны не патлумачылі гэтага. І мне падаецца, развіццё вось гэтых падзей, яно лагічны канец таго, што куды накіроўваецца ўся гісторыя. Але у ёй не хапае яшчэ пунктаў. Ведаеце, яна тыпу не да канца дэталі ўсе развіты. Вось. Яго спалілі выпадкова. Ён там нешта так, ён там сунуўся да цмокаў, усё. Так. Ой, я памятаю, мне быў цікавы грыф там. Думаю, ну што-то будзе, а потым ён проста згарэў на працы. Грыф. А гэта ён і ёсць, не? Не, пачакайце-ка, я не памятаю. Грыф, я не памятаю, хто ён. Мы пра адно і тое ж. Гэта ён і быў. Ну, я дрэнныя імёны памятаю. Так, мой дарагі брат, я прыйшоў спытаць цябе, каб прыйшоў да цябе, каб ажаніцца на жанчыне па імені Леона. Ён закахаўся ў прасталюдку. Так, добра. Я ўпэўнены, што ў цябе ёсць іншыя планы для мяне, але я пераконую цябе, што яна вельмі добрая і шчырая жанчына. Давайце-ка, я магу пра яе даведацца? Што я пра яе ведаю? Шчырая жанчына. Так. Добра. Любіць праводзіць час з іншымі людзьмі, цярплівая. Яна, у прынцыпе, не благая яму пасія. Ну, як проста, тыпу, як чалавек. Але яна з простага люду. Добра, што не краснолюдка. Ну, як ён, пезант, карэце, я слова гэта. Блін, дазволіце яму альбо не. Леона далучыцца да майго... Да, так, ён... Блін. Ну, калі ён прыйшоў... Малады ты, братка. Блін, мне бы саюзаў яшчэ. А ён ідзе вось такое робіць. Не падабаецца з палітычнага боку, але шчыра ідзі, мужик. На. Так, роман леді... Вось гэта мяне цікавіць, у гульні ёсць такая штука, што да маёй жонкі можа заляцацца іншы чэл. Не, пачакайце-ка, гэта не тое. Ён наш васал і капітан, ён кажа непрыемныя рэчы аб нашай жонцы. Так. А ну-ка, выцягвай меч. Мужик. А ну-ка, вытягивай меч. Потому что у меня просто, типу, я рыцарь капец, там у бойца мне прям без шансов. Так. И мы зараз дуэль за нашу же жонку будет. За нас заляцаться. Не, там просто, по-моему, было у ранних версиях Crusader Kings, что ты такі, я буду романсить свою жонку. И потом заявляется чел, які романсить мою же жонку параллельно мне. И я такі, вы охренели? Типу, я твой король? А ты не отшмурел? Такое робіть увогуле. Ну, там были такие ивенты, потом яны прибраліся, может быть. Я просто не бачив їх потім. Вельмі дзіўная просто ситуация. Там увогуле, до речі, ну, ось калі гульня толькі вийшла, у яе было шмат хаосу. Просто да халеры хаосу, таких падзей, які абсолютно не мають ніякага сенсу. Ось. Усё. Перамаглі яго, мы атрымалі сабе яшчэ уплыў, прэстыж і працяг романса. Гэта яшчэ адзін загублены Таргарyen, але невядома, ён сапраўдны альбо бастард. Ён там высадзіўся ў Вестерос напрыканцы кнігі. Гриф. А дзе ён... Чаму мне... Дзе ён быў? Тыпу, чым ён вызначыўся? Так? Ён магчымы бастард Таргарyenаў. Без смокам з гэтым юнухам. Блін, юнухам? Божух, мне чым больш імёнаў? Golden Company. Усё. Гриф, ён лідар гэтых самых залатых мячэй, ось гэтых. Альбо як яны там. Яны прям Golden Company, так. Я просто
По-моєму, перекладено «золоті м'ячі», нечто таке. Не хапає чела, який з'явиться і буде романсити тебе. Ну, до речі, по-моєму, я не ж такое, тут може бути таке. Так, мой стюард сер Джефрой, відомий за свою тривалість і воєнні здольності. Так. Ти навчиш мене? О, він може навчити мене. За гроші. Але трейд корисний. Давайте. Нехай тренує нас. А, усё. Блін, я пам'ятаю, я зараз, у мене успаміни по краху. Почекайте-ка. Якраз таки у гэтых залатых мячей Golden Company прибываў чел, які быў здорна. І ён пэўны час быў здорным. І ён не хацеў... Я памятаю. Я зараз... Почекайте-ка. Вы можете сказаць, што гэта не так, але... Потому што, ну, вы бачыце, кнігу я чытаў 15 гадоў назад. Вось. Але... Карацей. Быў чел, які здорна, і замест таго, каб ісці з пустымі рукамі да гэтай самай, да Дейнеріс, так, ён хацеў сабраць армію. Вось, армію, якая будзе, каб ёй было за што абмяняцца. І там быў по тыпу старэйшы брат і малодшы брат. Вось гэты чел здорна, так? І ён якраз такі, па-мойму, пайшоў у Golden Company, так, ну, да мячэй. Калі, ну, мы пра адно і то же кажам, так? Карацей, залатыя мячы, ты наёмнікі, якія там крутыя. Вось, ён пайшоў да іх, і, па сутнасці, ён атрымаў сабе дазвол, ён прыйшоў з гэтымі залатымі мячамі да Дейнеріс. Вось гэта было. Я правильно памятаю? Толькі імя я не памятаю. Гэта ён Грыф, альбо не. І, па-мойму, з ім малодшы, які быў, яго, вось ён, па-мойму, Таргаріен. Сапраўдны, тыпу, ну, тыпу бастард Таргаріену. Вось такое было. Ну, ён і Грыф, заяўлены выжыўшы Эйгон Таргаріен. Вось. Просто ёсць тыпу малы, зусім малы, а ёсць у яго братка больш старэйшы здорна. І ў выніку яны ўдваіх, яны ж, па-моему, разам падарожнічалі. І, па сутнасці, ідэя была такая, што калі што, вось глядзі, вось табе армія, вось табе сям'я твая, вось я, карацей, магу быць тваім прынцам на белым кані, які прывёў табе армію. Прыкладам такой, яны вельмі моцна мелі 3 пункты, ну, то бок, ідэя шлюбу была не ў тым, што, о, глядзі, я такі прыгожы здорна прыйшоў, давай-ка я жанюся на табе. Ідэя была ў тым, што ён дасць армію, ён дасць ёй сям'ю. Квентин Мартел згарэў. Вось Мартел, вось. І мне проста, наколькі я памятаю, ён перавозіў Грыфа. Хаця, можа, не. Не. Мне падаецца, ён адвярнуўся ад ідэі ісці да Дейнеріс, калі пачулі пра стан Мэрына і павярнулі да Вестероса, але ганца паслалі. Так, мы зараз разам спрабуем узгадаць кнігу. Сесія ўзгадвання кнігі. Я прям... Не, кніга ўсё роўна кайфовая, просто што памяць мне падказвае, я ўсе гэтыя дэталі перапіці па сюжэту. Вось. Мне шчыра, мне ва ўсёй кнізе ўсё яшчэ цікава, што далей з пэўнай ледзі, якую палічылі, што яна памёрла, але яна не памёрла, і там сярод бандытаў без голасу сядзіць. Я зараз нікому нічога не кажу, не спалеру, так, але тыя, хто ведаюць, тыя ведаюць. Вось гэтая ледзі, якая сярод бандытаў з перарэзан... Ну, да, ладно. Вось, яна, уся сюжэтная лінія мне больш за ўсё цікава. Сказаў, што серыялы гэта прыбралі. Просто невядома, куды яно... куды пойдзе. Вось. Прям вельмі цікава. Прям самае цікавае, што ў кнізе я такі, блін... Я такі, там зараз я, можа будзе гэта, я такі, я чакаю гэта ў фільме гэта не было, гэта лінія просто прыбраная абсалютна, але гэта самае, на мой погляд, цікавае, што далей, вось, тыпу, гэта самы такі кліфхенгер, які мяне вельмі чапляе на наступную кнігу, я за яго сядзець спакойна не буду. Я спадзяюся, што яна адпомсціць. Так, я бы вельмі хацеў. Я думаю, яна прям адпомсціць жорстка. Вось. Яе злаваць лепей не трэба. Ладно, для тых, хто не ведае, для тых не ведае, чытайце кнігу. Вельмі раю. Так, пачакайце-ка. У нас жонка памёрла. Яна спрабавала нарадзіць дзіця, і ну, яна, роды былі, і штосьці не ў парадку.
Так, двері чиняються. Так. Зараз і Леді Джоселін, і наша дочка, усьо. Ось так ось. Хірак і стрес. А сестра отпомстила у князя або у серіалі, я не пам'ятаю. Сестра, по-моєму, тільки у серіалі. Серіал, короче. Не книга. Калі я ўсё правильно памятаю. У мяне яшчэ гэта самае, я серіал трошки пазабыўся. І ў мяне ў поўны момант, калі я ўжо кнігі калі прачытаў, і ты глядзіш некаторыя падзеі, якія адрозніваюцца ад кнігі, і яны вельмі здзіўляюць. То бок я такі, гэтага ў кнізе не было, і ты такі, ну, поўнасцю яно пачынае перамешвацца, абсалютна. Такая мяшанка лютая. Альянс скончыўся з лордам Марикам, таму што гэта быў ён у нас зараз альянс разваліўся, таму што тата бацька карацей нашай жонкі быў у альянсе з намі, зараз ужо не. Так. Добра, наш Стюарт так і не навучыў нас абароне, мы спрабавалі, але не навучыліся. Так. Праблема. А мы ж малады, ну тыпу прям яшчэ 25 годзікаў. Ну, нам патрэбны новы альянс, таму што у нас няма абароны зараз для нашай краіны, па сутнасці. Трэба арганізоўваць раптоўна. Так. Ну, куды гэта можа пайсці? Яна ажыццявіць сваю помсту і памрэ. Альбо не ажыццявіць. Не, проста яе лінія прям вельмі самая драматычная, па-моему, на ўвесь серыял, на ўсю кнігу. Прям самая драматычная. Так, хто вы такія? Гэта што за вера такая? Угіахар. Вы хто такі нахрен? А можна, калі ласка, кагосьці з верай хаця бы прыблізна маёй? У мяне проста вера ў старых багоў. Вось, прыслужнікі шматлікага богу. Божух, на што тут адбываецца? А можна... Просто самае вось релевантнае мне паказвае, што якраз такі з Фрэяў. Але Фрэя нахрен ідуць, насамрэч. Я нават не ўпэўнены, што нам рабіць. Альбо не ажыццявіць, альбо не памрэ. Блин. Усё з маёй верай на поўначы. Давайте... Давайте. Я просто хотел бы прикладно ад приблизной культуры. Ось, не питайте, ну... Я не могу зразумець, на вулиці дощ ідзе ці не ідзе? Здається, ідзе. Добре, нешта мне переключило прям. Сила альянса. Самый моцны альянс гэта Хайтауэры. Вось самы прям моцны альянс. Ці ёсць верагоднасць, што мне не адмовяць? Мне пытаецца адмовяць. О, не, вы пачакайце-ка. Мы можам з Хайтауэрамі. Мы ж невесту шукаем, так. Але Хайтауэры зараз на баку гэтага самага. На баку караля. Ці перайдуць яны на мой бок? Просто ў спрэчным моманце. Просто мне нават будзе круто, калі яны просто нікуды не пайдуць у канфлікце. То бок, калі яны... Яны не абвясцяць... А не, яны ж абвясцяць вайну майму лідару, і гэта без розніцы. Блин. Ну, вельмі цікавы альянс, конечно, у нас будзе. Давайте пра панову. Ось, она, правда, маладая зусім, 13 гадоў ёй. У нас 12 гадоў розніца, але там і выбор у мяне такі вельмі дзіўны нейкі. Так, давайте-ка. Яшчэ пошукі. Актуальна просто вось Фрэі, але з Фрэямі там і трэйты ў яе, яна нейкая карацей жорсткая. Лютая просто. І чым благам ім толькі ісці будзе. Так, ісці будзе далёка, калі што. Я думаю, так, давайте карацей. Просто што, ну, давайте, добра. Сила альянса. Мы для альянса это робім. А чаму? А чаму знікла? Я ж нават з паузы не здымаў нічога. А, вось она. Вось она ёсць. Добра, давайте дамоў. Отправляем прапанову.
Яны могуць не пагадзіцца яшчэ. Опанькі. З лордам Лейтонам. Усё, з Хайтауром задружыліся. Вось. Давайте гэта... Яна толькі-толькі пераехала. А, я не магу... Яна яшчэ дзіця. Добра, я не магу нічога, нават проста адносіны з ёй паляпшаць. Ну, тыпу, просто, тыпу, сябраваць. Добра. Трымаем. Так. Вельмі хутенька мы ажаніліся адразу. Такі просто, тыпу. Ну, тыдзень прайшоў, трэба жаніцца. Чакай гадоў 5-7. Не, тут у нас гэта выключна гэты брак выключна палітычны. Мне патрэбны альянсы. Мы не такі моцны нейкі васал. Мы, канешне, маем армію. Мы не зусім там мелкая нейкая лухта, але нас раздавяць вялікія дамы без праблемаў. Вось, і нам патрэбна знаходзіць нейкі кампраміс паміж усімі. Вітаю, паладзін, вітанчыкі. Вітаю. Вось, нам патрэбны нейкі кампраміс. Нешта зрабіць. Слухайце, чат, трэба зладзіць перапыначак. Потому что я вельмі ждаю поесть. Я прям вельмі ждаю есть. Вось. А гэта хто у нас? Виллоувуд. Вы хто? Ригеры. Я не памятаю іх. Цікава, але чамусьці вось шчыт іх мне знаёмы. Я не ведаю, адкуль мне ён знаёмы. Добранька. За каго гуляем? За ноунейм рачнога лорда? Не ноунеймы, ну амаль ноунейм. Блэквуды. Вось. Яны ўзнікалі там у гісторыях, але не шмат. Ну, з таго, што я чытаў. Так. Новы перк. Цудоўна. Цудоўна. Эфектыўнасць капітанаў. З большай верагоднасцю прымаюць бракі. Давайте гэта возьмем, таму што я кажу, зараз мы трымаемся на альянсах. Сваёй арміі нам не хопіць, нам патрэбна абавязкова сябравацца. Зараз я возьму і просто збягу ад вас. На 5 хвілінак літаральна паснедаю і... Чаго жалезны трон цэлы? Не, вайна не скончылася, яна толькі пачалася. Гэта пачатак вайны. Зараз вайна... А, пачакайце-ка, рэальна. Вайна ўжо скончылася, а трон яшчэ цэлы. Так, пашырэнне зямель. Блам-блам. Пачаць праект паляпшэння зямель нашых. Ну, давайте. Заплатим грошики, мы там зараз у мінусе, але хутка пойдем плюс, нормально, мы нормально зарабляем. Я зараз, добра, я пакіну вас тут, хутка вярнуся. І адправлю вам яшчэ рекламны блок, каб ад нас ачапіўся гэты самы, божах мой, як ён, Twitch, таму што ён такі. Добра. Перапыначак 5-7 хвілін, вяртаюся, ем я максімальна хутка, вяртаюся, працягваем далей вырашаць нашы хаўрусы, і я не разумею, дарэчы, што з вайной, трэба паглядзець.
Я вернулся. Глядите. Мне падаецца. Памятаеце момант, калі... Вайна скончылася, але не мы, паўстанцы не перамаглі. Вось што адбылося. Глядзіце, якая справа. Так. Так. Жалезны трон вярнуўся. Шалёны кароль перамог. Вось вам і калі-ласачка, і вось такая справа адбылася. Там быў момант, калі захапілі майго лорда. Вось гэтага. Лорда Хостараталлі, так? Яго захапілі ў бойцы, і хутчэй за ўсё справа ў тым, што пры нейкай бойцы, у якой мы не ўдзельнічалі, таму што мы, па сутнасці, проста былі міма, праходзілі, так? Вось, мы там мелкі лорд, мы адпраўляем свае войскі, каб яны ваявалі, але самі, як бы, актыўна не ўдзельнічаем. Сын ягоны жывы. Вось, Эйгон Таргарен жывы. Мы зараз у паралельнай рэальнасці, падаецца. Не? Мне просто падаецца, гэта прям літаральна яно. І вось, карацей, можа быць, год яшчэ не той, але просто Баратеон... Так, Баратеон застаўся, так? Станіс Баратеон. Яго тата Стефан, так. Пачакайце-ка. Яго брат Роберт Баратеон. Роберт Баратеон помер. Не будзе караля. Рейгаля? Ён Рейгар, ён помер. Калі ён помер у 23 гады, а калі гэта можна год сказаць? Нельга. Смерть на дуэлі з лордам штормовым лордам. Так, і ўсё. Помер 2 гады назад. Вось, вайна была, мы пачалі ў момант, калі вайна як была ў працэсе. Справа ў тым, што яна зараз усё... Помер Роберт Баратеон, зараз Станіс Баратеон заняў месца ў гэтым самым... у штормовых землях. Так. І зараз землі зноў аб'яднаныя. Што там з Недом Старкам? Эдард Старк жывы. Кейтлін Таллі з ім. Угу. Вось такая вось справа. На трызубцы небось і памёр. Ну, карацей, глядзіце. Можна паглядзець прям, як помер? Так. Стефан Баратеон, вось яго брат. Як ты помер? Быў забіты каралём, шалёным каралём Жалезнага трона. Па яго загаду год назад. Карацей, паўстанцы нашага лорда захапілі у палонныя і выпусцілі за тое, што канец вайны. Забілі лідера паўстання Роберта. Вось, і Эдард Старк застаўся на поўначы. Эйгон Рейгар, той самы, кім сябе называю на гры. Угу. Ну-ка, давай-ка паглядзім. Рейгар. І ў яго ёсць дзеці. Прынцэса... Ну, не лічым тое, што он мёртвы. Ёсць Рейнис Таргарен і Эйгон Таргарен. Вось. І яму, тыпу, зараз 3 годзіка. Джон Арен. Джон Арен, нагадай, хто і каму ён прыходзіцца. Імя знаёмае, дзе і хто ён, я табе не скажу зараз. Мне патрэбна нагадванне. Не, Баратеон, Роберт Баратеон і быў, просто што ён і помер, атрымліваецца. Ён, наше паўстанне тут абвалілася, мы-то на баку паўстанцаў былі. Просто, бачыце, Жалезны трон, вось ён. Усё. Ударэнне Арен шукае. Так, зараз Эрін з'яўляецца, Джон Арен, вось ён. Лорд Аладар, не, пачакай, как гэта? Аладар Арен. Джон Арен помер. І помер ён... яшчэ... не, таксама у папярэднім годзе помер, толькі проста помер. Нічога такога ад старасці атрымліваецца. Яго двое дзяцей. Джейн Арен, якая мертва, нарадзілася... Ну, просто не нарадзілася мёртвай. Вось, 1 годзік нават не пражыла. Вось, і Аладар Арен. Вось. І ўсё.
І ён там, карацей, пакрыху расце. Блин, а што? Тут просто намячаецца яшчэ одно паўстанне, па сутнасці. У нас іншая, у нас, карацей, паралельная рэальнасць пайшла. Просто справа ў тым, што ўсе ненавідзяць караля ўсё яшчэ. Стасункі з каралём, з лордам, ён просто ненавідзіць караля Эйріса другога. Таму ёсць верагоднасць, што альбо мы тут паміж сабой усе перазмагаемся, альбо зноў паднімецца новае паўстанне. То бок гэта толькі часовае перамір'е. Таму што сілы яшчэ, я так разумею, да канца не разбітыя. Ну, і тэрыторыя, паглядзіце, у Riverlands, паглядзіце, які здарэны кабалак. Мне падаецца, у Карэльскай гавані просто няма шансаў утрымацца. Ну, просто няма шансаў. Вось. Пры гэтым у гэты раз на нашым баку можа быць якраз такі хайтауры, так? Вось, у паўстанні удзельнічаць. І яны могуць якраз такі... яны таксама ненавідзяць яго. Слухайце, а хто на яго баку будзе ўвогуле? Хто згодны? Да ніхто. Ніхто, абсалютна. З крупных лордаў усе ненавідзяць Таргарyen. Дорн плюс-мінус нармальна да яго ставіцца. Гэта мінус 68%. Ну, карацей. Ненавідзяць яго. Там паўстане будзе яшчэ одно. Трэба толькі дачакацца. Так, хацелася б, канешне, свае войскі павадзіць. Так, мы ў даўгах, і гэта я ведаю. Але мы хутка іх выплацім, там не такая праблема. Добра, давайте паскарацца, таму што тут, в прынцыпе. Зараз пойдзе час. Падарожнічаючы бард. Прыбыў бард, і ён нам можна прапанаваць яму спець баладу нейкую. Так, нейкую простенькую. Гэта шанец наш згубіць стрэсу, таму спяваць аб крутасці нашага дому. Трохі стрэсу таксама. А на ў любым выпадку трохі стрэсу і дадаткова альбо прэстыж. Дарэчы, прэстыж, яно ў гэтым моманце ўжо не той, каб суперважны. Даволі вядомая дынастыя. Мы атрымліваем больш прэстыжу і агульнае меркаванне аб нас вырастаем. Давайте вось гэта. Няхай дом Блэквудаў будзе больш знакамітым. Дейнерис яшчэ не нарадзілася, а Джон Сноу хутчэй за ўсё і не народзіцца. Так. Так. Пачакай, блин, а гэта ж спойлеры, так? Я просто не ведаю, типу, спойлеры на серыялы, на кнігу. Але нагадайце, кім там Джон Сноу, хто яго татка? Я просто, імёны, блин, не памятаю, і сам это зараз хутенька праверыць не магу. У нас хутка скончваецца галасаванне. На першым месцы зараз Mouse PI for Hire. Такая чорна-белая ў стылі гульня, якая я падумаў, што гэта просто эксплуатацыя візуальнага стыля Мікі Мауса старога, але гульня значна глыбей і круцей, чым як мне падавалася. Як вызначылася. Это было нечакана для мяне. Вось, і таму я прапускаў, але вось яна зараз у нас у галасаванні, і калі нічога не зменіцца, то яна пераможа. Але у вас усё яшчэ ёсць магчымасць прывесці да топ-1 вашу гульню, і калі таймер зверху скончыцца, і якая гульня будзе ў топ-1, тая гульня і перамагае. Прыкладна такі у нас расклад. Ёсць. Это апісаў. Знаете-ка. На Overlord 2 отправляется 2500. Overlord 2. Вітаю, магічык. Карэльская гавань. Тут добра, але вось супчык на курным бульёне з падсмажанай морквай, цыбулька, часныком, бураком лепш. Гатую нас пад стрым. Файна ідзе. Файна. Я толькі што паеў, таму на мяне гэтыя зачараванні твои не працуюць. Дейнерис не павінна была нарадзіцца на востраве ў пачатку паўстання? Павінна была, але неяк яно так атрымалася. Візеріс Таргарyen ёсць. Раэл Таргарyen няма. Джейхаэрис, Эйгон, Рейнес, Дайрон, Шаена. Яны ўсе померлі вось, тыпу, ва ўзросце 0. Ну, Візеріс Таргарyen. Не, пачакайце-ка. Візеріс, вось она. Дейнерис і Візеріс. Яны нарадзіліся. Ёсць, вось она ёсць. Так. Я запишу кожнага. На Roller Coaster Tycoon отправляется 10 000. Дякую, Рікі. Эдар Старк? Не.
Не, Эддард Старк. Мегапозерский. Не. Тому я и казал, что спойлеры, или давайте уже по спойлерам пойти. Так, поширение земель. Так. И он сказал нам, наш стюард сказал нам, что ты за стюард такие? Что ты там, блин, ён нейкую лухту, короче, на стюард нейкую лухту рекомендує нам. Эддард Старк? Дык не Эддард же. У гэтым ты прыкалдэс. Як бы Эддард Старк да Джона Сноу не мае ніякага дачынення, абсалютна. Ліана Старк, я ж думаю, мёртвая. Ну, і за гэтага паўстанне пачалося. Наш стюард, карацей, нейкую, ну, ён нам сказаў, о, у мяне ёсць планы пашырення нашых зямель, там, пад пасевы, але ён нейкую лухту зрабіў. Так. Там патрэбна, каб пашырыць землі, трэба вырубіць святую рошчу. Але гэта вельмі шмат каго разлуе. Можна разлаваць, можна піць і сваё згубіць. Не, мужик, нельга. Спыняем праект. Я на яго патраціўся, але праект спыняем, таму што лухта. Ён яму вуен. Ну, типу таго. Так. Серыйна гэта максімальная херня. Сябра Джона адкапаў нейкі суперсакрэтны дакумент, да ніхто ў рэм жыцці не паверыў бы ў гэтае гаўно. Але ж гэта... Пачакайце-ка, а ў кнізе не... Гэта толькі падзея серыяла, а ў кнізе не было? У кнізе ж было тое ж самае. Ну, тыпу, у кнізе гэта так, той же самы факт. Ну, можа, не дакумент нейкі, там, по-моему, прабачанне нейкае было. Там дакладна ў кнізе нешта было такое, гэта было прям вау, ніхера сабе паварот, не? Альбо я, ну, наклалася у меня кніга на серыял. І я прыдумаў зараз. Так, Кіра Старк, Бенджин Старк, Ліанна Старк, вось она памёрла была. Пры нараджэнні дзіця, вось она. Дзяцей у яе не было, у Ліаны. Ха-ха-ха. Неправда. Вось. У кнізе гэта яшчэ не раскрыта. Пачакай, у кнізе да гэтага прям невядома гэта, зусім невядома. Там просто, блин, была нейкая сцэна вось з гэтым. Блин, альбо реально у мяне просто наклалася кніга на серыял. Ну, типу, зрабілі пацалунак і аб'ядналіся. Далей пацалункаў справа не дайшла, таму і дзяцей няма. А, окей, добра, зразумеў. Просто, блин, не, слухайте, не может быть. Не может быть, как гэтага не было ў кнізе, потому что, по-моему, там целая арка подорожжа и вядома, але намёкамі. Ну там, блин, по сутнасці же отправляліся. Там была падзея нейкая, вось якраз такі ў горад вось гэты. Вось тут сюды ў гэты рэгіён хтосьці з кімсьці паразмаўляць, хто дакладна ведае. Вось, по-моему, у белай гэтае самае. Боже мой, як она? Белый кинжал вось гэтае. Туды отправляліся. Не? Так. Сяброўства. Усе збіраюцца. Матіс Блэквуд і Дикон Блэквуд становяцца сябрамі. Цудоўна. У нас сямейны пір. Дайце-ка. Па-па-па-па-па-пам. Можна правесці турнір. Але у сэнсе я магу яго правесці. У мяне грошай ўжо не хапае. Ён і знік. Петыцыі. Усё лухта. Пагадзіцца стаць капітанам альбо камандзірам. Стаць капітанам альбо камандзірам свайго караля. Я жадаю змагацца. Блин, а гэта круто. А я жадаю, каб падзейнікі адбываліся. То калі на вайну мы пойдзем, то нейка лухта будзе. Так. Просто мы ў вайне як бы не ўдзельнічалі. Паўстанне як бы адбывалася, але мы не часткай паўстання былі.
Сэм у кнізе толькі прыбыў у старамест для навучання, здаецца. Яны там, там толькі самы пачатак, але па кнігах ён пачаў нешта калупацца ўжо. Блин. Не, ён у кнігах уже пачаў калупацца. Ён дакумента не знайшоў. Ну, дакумента та ў старамесце ён не знайшоў, але ён там калупаўся ўжо ў кнігах і штосьці да гэта... Не, блин, альбо рэальна гэта кліфхенгер. Ці гэта не было кліфхенгерам у пятай кнізе. Тыпу, пад самы канец. Там Сэм нешта пад канец рабіў, по-моему, апошняя глава нават пра яго была ўвогуле, пра Сэма. Ці не? Блин, хоць ты кнігу перачытай. Просто, блин, гэта 15 гадоў назад было. Мы зараз карэктыўна спрабуем рэканструіраваць кнігу. Ось, таму што серыял ён далей пайшоў, а там некаторыя штукі прям блытацца пачынаюць. Як кажуць же, што калі шоуранеры прыйшлі да Мартіна за правамі на экранізацыю, ён спытаў іх, а хто бацька Джона Сноу? І пасля іхняга адказу ён даў дазвол, таму гэта дакладна так. Я ўпершыню гэтую гісторыю чую. Хаця чутак наконт... Слухайце, столькі міфаў існуе вакол Джорджа Мартіна. Просто абсалютна нейкая лухта пераўтвараецца. Вы памятаеце гэты міф наконт звязаных з Джорджам Мартінам, калі рабілі Elden Ring, і Мартін удзельнічаў у стварэнні, а ён па сутнасці прапісаў просто галоўны канфлікт багоў паміж сабою, то бок багоў і паміж імі асноўны канфлікт, які як бы ўжо адбыўся ў мінулым, то бок гэта падзеі мінулага. Вось, то тады ўсе думалі, што Elden Ring, там яшчэ была вельмі актуальная тэорыя, што Elden Ring будзе альбо RPG-шкай проста ў адкрытым сусвеце, звычайнай сюжэтнай RPG-шкай, альбо ММО-шкай увогуле. Вось такое нешта. Гэтай чуткі хадзілі просто прям доўга. Партыйная RPG такая. Нейкая так, вось такая штука адбывалася. Джордж Мартін сацыяльны канструктор. Хай пачаўся пасля таго, як сам у серыяле знайшоў дакумент, то бок дагэтуль толькі тэорыі былі. Ага, окей, ладно. Я просто, гэта магло быць у мяне накласціся. Я кажу, гэта, блин, складана. Калі вось накладаюцца гэта ўсе паралельныя варыянты, яно прям нейка лухта пачынае ў галаве адбывацца. Мы можам увясціць вайну каму-небудзь. Так-то. У нас з'явіліся. Нашых дзяцей няма ахоўнікаў. У сэнсе, як так. Нашаму нашчадачку нашаму патрэбны хтосьці, хто будзе яго трэніраваць. Ну давайте мы яго, пачакайце, а мы ж навучаць мы такія сабе, так? Добра, а хто можа яго павучыць? Майстер Альфін. Мейстер. Давайте нашаму мейстру дадзім яго, няхай у нашага мейстра вучыцца. Так, конец голосования. И у нас перемагае Mouse PI for Hire, чорно-белые у стылі Мікі Мауса старога. Гульня і вылятае у нас са спісу Tales of Meadows. І пункты з Tales of Meadows былі размеркаваны на гульні Паладзіна, таму што ён адзін, хто закідываў. І там ёсць яшчэ 500 пунктаў, якія адправіліся. Пачакай-ка. Алгарытм... Так, это адзіны рэдкі момант, калі алгарытм робіць дзіўнае. Паладзін кэшбэк атрымаў ад аднаго пункта. Бах, на жаль, яшчэ не выпраўлены, але раней ці пазней яго выпраўляў. Вось. І у нас далей адпраўляецца ад Эльпаўліка на Death Stranding пункты. Яны перадаюцца далей. Death Stranding 2 у нас атрымлівае 500 пунктаў. Добра. Што я? Давайте-ка бяром... Я зараз... Трейдер показывать? Давай покажем трейдер. Зараз я вам отчиню його. Так. Пом. Неблагоуклаўся. Ну, там такі рэдкі выпадак. І я, конечно, хоць і не выправіў усё яшчэ баг, але трэба паклікацца. Cthulhu Saves the World, Super Hyper Enhanced Championship Edition Alpha Diamond DX Plus Alpha Fez HD, Premium Enhanced Game of the Year Collector's Edition, without avatars. Cthulhu Saves the World, Super Hyper Enhanced Championship Edition Alpha Diamond DX Plus Alpha Fez HD, Premium Enhanced Game of the Year Collector's Edition, without avatars адпраўляецца 500. Дякую вялікі.
Так. Я... Так, Mouse PI for Hire. PI for Hire трейлер. Где он там? Ну, давай, не тупи. YouTube, не что у меня тупить. Давай, YouTube, оживай. Так. YouTube еще еще не дивно. Дайте-ка сторонку я ще перезагружу. Во, ожил. Зараз я вас переключу. Так. И гук. Есть. Давайте поглядим трейлер. Welcome to the trap, mouse. What a crappy 4К. Some falls don't begin in the sky. So we plant a few bombs, watch the canisters go boom. Mine started a few weeks back. The sky was just the exit wound. Hey, watch. Welcome to public transit, bub. It didn't seem like much at first. Wasn't even sure it was a case. What you need is a big one. And this, Mr. Pepper, is the big one. But I won't die, right? What? Something within me. I don't know, old instinct maybe. Said turn back. Get some solid evidence, and we'll get to the bottom of this in no time. Tammy! Ain't you a sight for sore eyes? Don't go counting your mice just yet. They're coming. Just shut up and keep firing. This case was more trouble than it was worth. But, well, trouble is what I do. Okay, this must be some kind of foreign film. Так. Вось такі вось трейлер. Шчыра, усё яшчэ. Вось таму мне гульня трошки не прадала сябе. Ні трэйлеры, ні нейкія інфармацыі па ёй мне нічога такога не давалі. То бок, ну я быў... Зараз я вас переключу назад. Нічога такога яно мне не паказвала. Тыпу, я бачу стыль гэтага самага. Просто гляджу стыль літаральна нашага ну, тыпу, старога Мікі Мауса, і нічога такога ў гэтым не бачу. То бок нават умоўны Bad Cheese выглядаў цікавей, таму што ён рабіў надканструкцыю над гэтым і дадаваў сваё. А тут выглядала, што тыпу, ну я просто раблю, і нешта нуарнае тыпу ў стылі. Але агучка, спасылкі, у прынцыпе, кайфовая ўсё. Так. Прагаласавалі на тое, каб вярнуць у спіс? Вы сур'ёзна? Вы будзеце вяртаць у спіс? Окей, ладно. Tales of Meadows вяртаецца ў спіс зараз. Так. Як я сказаў, Audition, я не заўважыў. Нейк Enhanced Championship... Все, не магу размаўляць. Так, а ты можаш дадаць тую перамену, якая атрымае значэнне да вылету ў каманду маё? Я трохі не разумею зараз пра што ты, якую пераменную. Тыпу, колькі дзён засталося? Ну, просто паказваць, колькі дзён на кожнай тваёй гульні засталося да вылету, правильно? Это можна зрабіць, просто што я кажу, я просто прям я бота не кранаў ужо месяцы паўтары. Вось. І прям ён быў у вельмі нізкім прыярытэце. Зараз, я думаю, мне просто хочацца поўнасцю перарабіць свайго бота. Прям поўнасцю, але больш для таго, каб з ім было прасцей працаваць потым.
Таму што мой бот зараз дадаецца, ён становіцца ўсё больш складаным і складаным, і шчыра яго патрэбна ўжо аўтаматычнае тэставанне на яго накідваць, а ён зроблены такім чынам, што яго немагчыма проста тэхнічна немагчыма аўтаматычнае тэставанне дадаць у майго бота. Вось, гэта ўмоўнасці таго, як ён арганізаваны, і трэба прям поўнасцю ўсё перарабляць з нуля, і гэта можа дадаць новых багаў нейкіх, потому што пакуль гэта будзе ў працэсе. Вось такое. І таму я хацеў спыніць як бы нейкія паляпшэнні ў яго, пакуль я гэта не зраблю. Вось, але вось гэтыя рэфактары, гэтыя перарабленні я так і не зрабіў. Вось, таму ён трошки такім падзавіслым стане, таму я асцярожна не вельмі жадаю дадаваць новыя штукі, таму што мала ли яны яшчэ нейкае новае пацягне, вось такое. Хаця ўпраўленне, то, што ты кажаш, гэта, калі я правильно тебе зразумеў, то гэта не вельмі складана. Аматараў білгульняў вярнуў спіс Tales of Meadows. Так. Tales of Meadows вернецца. Так. Чаму гэта вяртаецца 1 супраць 3? Глядзі, вярнуць у спіс перамагло і набрало 3 пункты. 3 галасы. Ось так вось. Так што яно вяртаецца. Завяртанне было 3. Гэта завяртанне было 3. Не. За вяртанне патрэбна як мінімум 3 галасы, каб было. Просто каб было 3 галасы. І ўсё. І тады я вяртаю, але пры гэтым яно павінна быць не менш за... карацей, умова такая, што што будзе пераможа ў галасаванні, то і зраблю, але просто каб не было бойка за там, тыпу, 1 чалавек прагаласаваў, 2 чалавекі прагаласавалі, павінна, каб мінімум 3 чалавекі жадалі вярнуць у спіс. Вось. Тады гэта валідна. Але калі людзей больш тых, якія жадаюць яе не вяртаць, то тады яна не вернецца. Вось такая. Другая гуня, якая вяртаецца ў спіс пасля галасавання. Так, гэта другая. Давайте я яе вяртаю зараз. Я і гэту штуку жадаю перарабіць крыху і галасаванне, таму што я хацеў прыбраць галасаванне увогуле. Просто таму, што вылетае і вылетае. Ніхто не ратаваў, ні за што не ратавалі, і зараз людзі пачынаюць больш актыўна гэтым карыстацца, ім шкада трошкі пунктаў на гэта. Але я гэта рабіў у пачатку, каб у вас была, калі у самым пачатку, калі людзі яшчэ не разабраліся, якая ў мяне ідэя вось гэтага вылету, каб была магчымасць выратаваць, нават калі, не заўважыў, так, каб была магчымасць падтрымаць. Кэшбэк забяруць, так, ён павінен там зараз уляцець таксама. Так, я зараз іду, вяртаю назад. Дзе яно? Вось наша апошняя. Так. З дэстрэнінга таксама прыбярэцца, калі што. Так, мінус кэшбэк. Рабуся рабілага дня. Так. Так. Я просто гэта рэдка вельмі раблю. Раз зарабіў і са спіса прайграўшых прыбіраю. Так, Tales of Meadows таксама ось адсюль са спісу прыбіраецца. Усё. Яно зараз спіс ужо справа зверху яшчэ не абнавіўся, але ўжо павінна быць усё правильно. Так, усё. Вярнулася. Tales of Meadows у нас зноў вярнулася назад, і пункты павінны былі прыбрацца з Death Stranding і гулень Паладзіна. Ось. Што зрабіў? Я вярнуў назад. Tales of Meadows. Вось. Яно зноў вылетае, но яно на наступны раз. Так, яно зноў на вылет. Я ведаю, я разумею, што дзіўна, што яно так завісае, яно там можна бясконца, вы можете адпінаваць яго і трымаць, тэарэтычна. Зараз я адкажу на твоё пытанне, Пурбай. Вось, і пакуль я буду працаваць над тым, каб яе палепшыць, таму што трэба адпаліраваць яе крыху. Вось, у гэтыя выходныя планую заняцца, я не ведаю, мне 3 рэчы, якія патрэбна зрабіць, і я, можа быць, падкіну манетку ўвогуле. Усё важна, усё хацелася бы зрабіць, і я падумаю яшчэ. Можа быць, гэта будзе бот, і я тады, я нават у боце столькі ўсяго трэба рабіць, што є проста жэсць. Як сістэма разумее, што выратаваная гульня не павінна знаходзіцца ў хвасце. Не, Пурбай, у мяне, карацей, сістэма гісторыі, то бок літаральна усе аперацыі з дайсамі
яны записываюцца. То бок вось гэтае размеркаванне гэта новыя запісы ў таблічцы, якія кажуць, што столькі-то дайсаў было дадана на вось гэтай гульні. Дарэчы, пачакайце-ка, ты, можа быць, маеш рацыю. Ну, карацей, так, можа быць, они на тое пытанне адказваюць, пачакай. То выратаваная гульня не павінна знаходзіцца ў хвасце. Карацей, усе пераможцы записываюцца, вось дата ёсць, калі яна была адзначана, і калі яна адзначана як пераможца, дайсы, якія былі накінуты на яе да таго, яны нікуды не падзяюцца. Уся гісторыя застаецца вашых дзеянняў, што я зараз зрабіў, і гэта я адкаціў гісторыю. Я адкаціў гісторыю для гульні, я прыбраў яе са спіса пераможцаў, ну, там пераможцы прайграўшых, вылецеўшых. Вось, тады усе пункты, якія былі, гэта ідзе як адбіўка, то бок тое, што раней лічыцца раней, тое, што пазней лічыцца пазней, ну, як бы, калі так уявіць сабе. Я зараз вельмі дрэнна тлумачу, я не ведаю проста, як прасцей патлумачыць яно. Яно не разумее. Ну, карацей, я проста адкаціў гісторыю, вось і ўсё. Гульню вяртай, балы пакінь. Не, балы я таксама прыбраў. Я прыбраў перанос балаў і прыбраў той факт, што гульня перамагла, і ў выніку аўтаматычна гісторыя вярнулася ў той стан, якая яна была ну, таму што яна так пабудавана. У той стан, у якім яна была да моманту, калі галасаванне скончылася. Вось усё. То бок, ну, такія аперацыі мне даволі проста рабіць адносна. Іх можна было бы і аўтаматычна зрабіць, просто што я не падчапіў, у мяне чамусьці не працавала на момант, калі скончваецца галасаванне, не заўсёды там складаней зрабіць, каб адлавіць момант канца галасавання, і яно можа ненармальна яшчэ прачытацца. Ну, карацей, нейкая такая лухта. Там можна зрабіць тэхнічна, просто гэта заняло бы на 30 хвілін даўжэй разбірацца, і гэта ўжо было за межамі таго, што я мог сабе дазволіць у той момант. Вось, такая справа. Так, пачакайце-ка, што наш сын, трэба кагосьці назначыць, хто будзе навучаць нашага сына. Наш майстер Альфін можа яго і павучыць. А што культура? Пам-пам-пам, культура... А дзе культура адзначаецца? Риверлендер, а ён Бэроуман. Не, культуру не трэба змяняць. Нормально. У тебя есть яшчэ тыдзень на тое, каб выправіць баг, каб паладзін не атрымліваў кэшбэк у 30 дайсаў за аднаго. Не, глядзі, кэшбэк ён атрымае, што я выпраўлю, гэта тое, каб нельга было адзінку пакідаць. Галасаванне, вось гэта мой план. Так-то хрен з ім, яно там гэта не такія, важныя сумы, яны не настолькі вялікія, і аб'юзіць іх вельмі складана. Трэба проста масавыя, там, ну, прям прыйдзецца бота вам рабіць свайго, каб гэта можна было аб'юзіць, але я за гэта забаню, так што вось такая вось гісторыя кароткая будзе вельмі. Таму што я магу сачыць онлайн, што вы робіце, і мне не патрэбна, ну, яно не дзе-небудзь там, невядома дзе. Так, што там адзначана? Ага, можна абвясціць вайну чэлу на іншым баку сусвета, яшчэ на іншым баку сусвета, і гэтыя на іншым баку сусвета. І гэтая. Да божак, карацей, вось тут можна абвясціць вайну вось гэтым чалам. Лухта нейкая. Так, і ёсць людзі, якія мацней за нас. Гэта вы хто? Тирож і паўднёвы камень. Паўднёвы камень. Паўднёвы... Добра, я зразумеў. Можна з лордам Джонасам, з Бракенамі, карацей, пасварыцца. Так, я разумею, але на першае яна выйдзе зноў. Мо трэба неяк прымусіць сістэму лічыць, што на гульню дадалі дайсы, дадаць 0 дайсаў ад любога чалавека, які галасаваў за гульню. Не, гэта я кажу, я хутчэй за ўсё проста галасаванне прыбяру. Ось. Мне падаецца, галасаванне ўжо не вельмі актуальна, сваю функцыю яно як бы выканала, і я ведаў пра недахоп. Ну, типу, я адразу ведаў, што ў галасаванні ёсць мінус, і я просто пакінуў яе. Ну, типу, я ведаў пра недахоп, я просто не стаў, я хацеў паглядзець, што будзе, як будзеце выкарыстацца. Я ведаю ўжо, як вы карыстаецеся, і па сутнасці вось так, ну, типу, вы ратуеце толькі вы вельмі рэдка ратуеце праз галасаванне, я не збіраюся пакідаць, і там больш, што у гэтага альбо ёсць планы, альбо паляпшаць. Быў у мяне выбар, типу, сядзець, паляпшаць далей галасаванне і прадумаць усе магчымыя варыянты гэтага галасавання,
альбо просто выдаліць яго. І я пакуль схіляюся да таго, што я яго просто выдалю. Вось такое. Яно было зроблена выключна для вашай зручнасці, каб вы, калі толькі дадаліся гульні на вылет, увогуле ўся сістэма, каб вы маглі выратаваць, калі вы такія: о, блин, гэта не шчыра, мне выдалілі гульню, якую я чакаў, што не будзе выдалена, таму што правіла гульні змяніліся. Вось такое. Так, што не так з адзінкай? Па ідэі, ты не можаш пакінуць адзінку. Ну, тыпу, адзінка гэта не тое, што павінна быць у спісе. Ну, гэта у нас ўсё ідзе дзесяткамі, гэта мінімум. Усё адно плаціў 909. Не, ну тыпу, паладзін так, ён і так згубіў збольшага. Там амаль 30% выйшла, да сотні акругляеш у меншы бок. Там... Что? Не, глядзі, там не да сотен акругляецца, да десятак акругляецца. То бок з 999 яно палічыла як 990, хутчэй за ўсё. Не, яно ўвогуле вось гэты момант не палічыла канкрэтна. Пераносу. Вось момант здымання яно не палічыла. А потым ужо гэтую суму 999 адняла да яе 25% і размеркавала рэшту па іншых гульнях. Вось так яно спрацавала. Ну, там просто не до сотен округляла. Там да, гэта саме, 25% павінну падатак. Наколькі памятаю, блин, я зараз, можа, схлусіў вам. Мне падавалася, што 25%. І на 1000 яно добра кладзецца, то бок 1000 мінус 250 пунктаў адпраўляецца. Так. Опа, нас клічуць на пір. Поедем альбо не? Поедем, вядома. Лорда Беллана. Поехали. Где там? Вось он адзначаны. Так, гэта шлях. Мы можем праз іншыя землі крыху адправіцца. Таму што вось тут бяспечней ехаць. Ну так, а навошта нам там ехаць, калі можна ў іншым месцы? Руіны Олдстоуна. Блин, а мимо руін хацелася бы. Так, давайте-ка. Так, майстер караванаў. У нас адсутнічае майстер караванаў. Вось ты будешь. Так. Кропки. Можно кастомизировать шлях. Вось. Ад Raven 3 я ожидаю заехать вось тут. А чаму ты не можешь просто праз мост проехать? Так, і про старые руины. А чому я такі дивні шляхи обираю? О, тут і... тут есть рынок. Ну, давайте рынок наведаем. Файненько, файненько. Добренько. Ніяких небяспечных штук няма, мы можем просто подорожничать, а там разберемся. А чаму сярэдняя увогуле? Сярэдняя небяспека гэта у нас 15? Вось 24, тут 20 и 24. Ну, такі нормальный шанс, насамрэч. Халера з ім, нормально, мы дадим рады. Мы не прибудем своечасова. Тады мне патрэбны... Я могу неяк павелічыць хуткасць сваю? Блин, давайте кастомизировать по іншаму шлях. Прыберем гэтыя дадатковыя маршруты. Это самый кароткі, так? Goblins 2. Так, гэта самый кароткі маршрут, і мы ўсё равно не паспяваем на пір. На Goblins 2 адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Пам-пам-пам-пам-пам. Блин. Ну ніяк. Мы просто не подорожничаем. Мы никуда не едем. Вы бачите, не поспеем. Я занадто типу поздно зареагував. А просто вось мінус того, що на паскарэнне робіш, і оно бере просто скіпає пару дзён, нават пару дзён уже буде принципова. У мод дадалі белых абадкоў? Не, іх не дадалі, ёсць мод дадатковы, нам мод на гэты мод, які дадае іх. Вось, ёсць такая штука. Турне можна падрыхтаваць. Гэта будзе сутыкненне, карацей, турнір. Я вось думаю, 125 не, лепей мы гэтай грошы укладзем у свае землі. Дарэчы, што там вялікія нейкія яшчэ рашэнні, вялікія праекты?
Побудовать великий флот. Угу. У нас есть уплыв на короля Эйриса. Угу. Ну, добро. Не можем мы побудовать это. Укладаем все в свои земли, поляпшаем их просто. Так, город. Потребует 4000. Очмурить просто. Так, это аванпосты, додатковые грошики. Просто варто было бы иметь себе... так, поляпшение. Тут что-нибудь можно полепшить? 725, так. 1600, 750, 400. Вось гэта можна было бы. І альбо яшчэ пабудаваць на сваёй тэрыторыі хоспісы. Больш падаткаў і супраціўленне чуме. Альбо так. Вось самае грашовае гэта альбо Windmills, альбо Watermills. Так, а чым кошт? Вось кошт будынкаў будзе на 5% ніжэй. Давайте Watermills. Правильно? Яно столькі ж грошай прыносіць, развіццё будзе... і розніца ў развіцці. Ну, развіццё болей круто, насамрэч. Давайте вось гэта, Windmills. Я ждаю, каб развіццё development шоу. Хутчэй землі развіваліся. Так, перамешчыцца 999 дайсаў з Fantastic Dizzy на OpenTTD з улікам падатку 25% дадам на 740 дайсаў. Так. Ну, на 9 дайсаў, так. Ну, типу 9 дайсаў згублена. У выніку. Не, гэта нормально. Гэта ў межах ідэі. Ось. Там, ну, разлік не на сотні. Ну, типу, зроблена трошки больш дайсаў, але нормально. Там яшчэ бывае такое... Хаця не, гэта не той выпадак. Вось, у выніку 259 як было знято, правильно? Вось, просто 10 пунктаў, гэта, вы бачыце, гэта прям жарт, гэта не колькасць, гэта 3 хвіліны стрыма паглядзець, по-моему. Нават больш. Можа быць. Шасці каля таго. Так, будзем развіваць свае землі, пакуль. Просто я чую, што будзе яшчэ одно паўстанне. Усе нездаволены каралём, я думаю, перамір'е, людзі збяруць арміі і ўсё. Так. Звер Рейвентрі Холла. Мой лорд дыхае Хастін, калі ён хутка набліжаецца да мяне, цягнучы Бріндана за яго вуха. Гэтае клятае дзіця чакала за вугламі, абрануўшы мядзведжую скуру як касцюм, толькі для таго, каб крычачы выскачыць і пужаць людзей. Так. Это было вельмі смешна. Але гэта несправядліва. Так. Ну, за нашых трэйтаў, так, у нас мы тэмпераментныя, да, тэмперат. Мы, карацей, усё збалансаваныя, так. Мы помслівыя. А дзе Just мой? Адкуль ты ведаеш, што я Just? У мяне няма такога трэйта. У мяне ёсць... Адкуль? Гэта не Халстін, гэта не я. Это вось я. Вось, мы справядлівыя, шчырыя і храбрыя. Вось. І нам стрэсова вельмі нешта абіраць, акрамя таго, што мы яго накажам. Вось. Можна, конечно, і іншыя штукі сабе зарабіць, але, блин, мы не можам просто. Не, мы накажам яго. Нам стрэс трэба зніжаць, мы тэмперат памяркоўны. Ну, типу, тэмперамент просто у мяне першае слово, якое ў галаву прыйшло, але тэмперат гэта, типу, збалансаваны. Ну, памяркоўны можа быць. Усё ў меру павінна быць. Ось. Так. Добре, поскараемся. Опаньки.
О, новая леди. Усё. Нет, атрымліваецца наш брак, і вось он толькі зараз выканан. То бок мы былі абвешчаны будучымі мужам і жаною, і толькі зараз мы ажаніліся, таму што яна дарослая дастаткова стала. 16 ёй стукнула. Леди Лінес. Добра, меркаванне, усё. Пір адбываецца. Моя сям'я собралася ў вялікай зале Ревентрі Холла, насалоджуючыся адносным спакоем за пірам. Мой кузен Тэса, моя кузіна Тэса правяла малітву старым багам са сваім звычайным адданнем. Ну, тыпу, аддана правяла. У той жа час маці была вельмі надакучлівая, бясконца скардзілася, што ежа недастаткова хутка прыбывала для, ну, па яе меркаванню. У любым выпадку гэта было няблага. Мы былі ўсе разам, і гэта ўсё, што важна. Як жа я сумую падчас тым, каб вярнуцца на поле бойкі. Вось такое у нас ёсць. Это наш тыпу варыянт. Уэра. Што, можна заліцацца да сваёй жонкі. Так, спачатку... адносіны у нас ужо добрыя. Файна. Рамансім. Рамансім. Дарэчы, што у яе яшчэ больш стрэйту стала. Дарэчы, яна круты дыпламат. Ну, наш моцны бок это зноў жа спарринг. Давайте паспрабуем. Робім тым же самым. Мы же рыцар ва ўсе бакі. Я прапусціў, што сталася з мінулай жонкай, якую мы рамансілі. Яна памерла пры нараджэнні нашай дачкі. Вось. То бок, літаральна, яна... У нас могла нарадзіцца дачка, але пры родах і дачка і маці памерла. Такая штука. Раптоўна просто. Ніхера сабе. Ось. Таму мы адразу пайшлі шукаць новую жонку, таму што нам патрэбна было хаўрусненькія. У нас даволі нізкая ваенная сіла. Нам патрэбны моцныя хаўруснікі, каб можна было нават унутраныя разборкі. У нас тут ёсць невялічкі канфлікт з бракенамі, Джонасам Бракенам з паўднёвага камяню. Вось, і Саустаун. І карацей, вось у нас з імі канфлікт. Такі сямейны. Не вытрымала такога романтыка. Ну, нешта такое. Не пашчасціла. Вось, і таму я дамовіўся з хайтаурамі, якія на поўдні далёка, каб даць іх дачку, калі яна будзе паўналетняя. Вось. Ну і прайшло ўжо там колькі, некалькі гадоў. 3 гады, і у нас новая жонка, таму што нам па сутнасці гэта палітычны поўнасцю брак, нам патрэбны хаўрус быў. Вось, але жонка добрая, типу там у нас, як это, добра спалучаюцца персонажы. Так. Праблемы ў падарожжа. Мне сказалі наведаць мясцовы турнір, але як это, людзі на турніры быў, як это, пошук на чэлы, якія прымаюць удзел у турніры, яны затрымаліся, і турнір не пачнецца яшчэ цэлую гадзіну. Азіраючыся навокал, я заўважаю сваю маці Леді Сейру, якая сядзіць у бліжэйшым павільёне, дакладна вельмі засумаваўшая. З іншага боку, я заўважыў гандляра, які прадае вельмі цудоўны мёд. The Seance of Blake Manor. Пабавіць час са сваёй маці, пайсці пабухаць і проста знізіць сабе стрэс. Добра. На Seance of Blake Manor адпраўляецца 15 000. The Seance of Blake Manor. Это хайтауры, гэта сям'я веліканаў з паліцейскай акадэміі? Не, гэта не яны. Не яны. Это той, які ў машын лезе лазіў. Ну, мы прыкладна аднаго росту з тым чалом. Так, добра, давайте з маці сваёй лепшымі сябрамі станем. Так, і перк яшчэ атрымалі. Новы перк. Меркаванне жонкі, і жонка больш эфектыўная ў радыё становіцца. Альбо больш эфектыўнасці рыцараў, і вось гэта нашы рыцары, карацей, становіцца галіна.
Давайте праз рыцарства пойдзем крыху, потому что мне падае... Я чакаю моманту, калі пачнецца новае паўстанне. Не можа не пачацца новае паўстанне. Яны ўсе ненавідзяць свайго лорда. Ну, вось гэтага шалёнага караля. Ось. Просто пытанне, з чаго пачнецца вайна, у які момант. Так. І я пишу дазвол для майго нашчадка Бріндана наведаць вас у бліжэйшыя месяцы. Калі вы дапаможаце ў яго трэніроўцы, было бы прыемна. Але я не жадаю, каб вы гублялі свой час, ну, далі роўна столькі часу, колькі вы жадаеце. Я толькі пытаю, каб гаранты таго, што Бріндан будзе ў бяспецы. Угу. І што ён будзе мець доступ да Рэйвен-3, так што ён мог даведацца больш пра іх людзей. Добра, без праблем. Бріндан Бірн. Дом Бірнаў. А дзе вы? Так. Дом Бірнаў, вы дзе? Дзе там, блин, хутка? Я ўсё кожны раз забываюся, дзе хутка паглядзець. Во. Ён не далі... Гэта мой васал, усё зразумеў. Так, без праблем, увогуле. Божак, ад васала сын прыйдзе ў замак. Не праблема. Так, вось ён нас наведвае. І пазнаёмімся з ім. Няхай ён з сям'ёй пазнаёміцца. Лепей сувязі будуць. Так, я магу што-небудзь яшчэ пабудаваць? Для сасекі можна. Ціхі наштадак. Мне прыемна заўважыць, што сын лорда Бенедикта паказаў сябе як ціхі і услужлівы малады чалавек падчас першых двух сваіх тыдняў у Рэйвен-3 Холл. Прыслужнікі замка кажуць, што Бріндан заўсёды ветлівы, заўсёды адказвае, калі з ім размаўляюць, і вельмі асцярожны, каб улічваць усе традыцыі і практыкі, якія чакаюцца ад гасцей замка. Я бы не быў супраць, каб ён выйшаў са сваёй шкарлупы трохі больш, але я нагадваю сабе, што ён усяго толькі размяшчаецца тут. Пабачым, як пойдзе яго візіт далей. Але гэта як мінімум добры пачатак. Хутчэй за ўсё падчас будзе добра яго візіта, ўсё будзе добра. Так. Адзначыць асаблівасць нашай жонкі. Яе адважнасць, яе веру, а яна шчырая, справядлівая. Так. Маладосць яе адзначыць. Яе вера... А я не ведаю яе піці. Ну, такая нормальная. Расце. Блин, я не ведаю. Я не ведаю, што адзначыць. Давайте маладосць просто адзначым. Самы дэфолтна. Яна не адказала. Ёй не спадабалася тое, як я заліцаюся да яе. Мне ўсё яшчэ прапануюць турнір правесці. 250 прэстыжу. Нам не толькі прэстыж патрэбны. Я не памятаю, я ведаю, што прэстыж супер важная валюта, калі вы маленькі лорд, тыпу, калі вы толькі ў раннім тыпу развіцці, там можете за ваш прэстыж вы робіце ўсё. Будынкі будуеце, там, ну то бок, уся эканоміка ваша вакол прэстыжа круціцца. Грошы не настолькі важныя, як ваш рэспект. Вось, а тут такая штука. Час з нашчадкам. Навошта я на гэта пагадзіўся? Бріндан правёў апошнія некалькі тыдняў, ходзячы за мной па пятах. Яго пытанні бясконцыя. Чаму вы робіце вось так, мой лорд? Чаму вы... Што вы збіраеце зарабіць наступным, мой лорд? Чаму вы гэта сказалі, мой лорд? Кожны раз, калі я барочваюся, ён усё яшчэ там, спрабуючы быць карысным, але больш часцей ён проста перашкаджае. Я ўздыхаю кожны раз і думаю аб тым факце, што малады чалавек, яго візіт яшчэ будзе доўгім. Атрымліваем 40 стрэса, і ён нас раздражняе. Жесть, он нас раздражняе. І 40 стрэса, мы, па-моему, ад смерці жонкі 60 стрэса атрымалі. То бок, каб вы разумелі, наколькі ён нас вар'яціць. Просто. Жесть.
Так, новые короли. Леди Барбах. Это не ты же самая леди? У нас та же самая ситуація. Нам королі їй подобаються, леді Лінеси. Это не та ж самая леди, яку ми попередньо розбрали? Давайте, нехай. Поспитаємо, каб вона дала твоей королі. Так, давайте когось на гэтай замок. Я поширю вырубку леса. Альбо не. Не упевнено. Зараз. Тут є увогуле нічого такого нема. Зараз можна приглядіти собі яку-небудь штуку, яка шмат грошей дає. Я просто зараз орієнтуюся на те, що максимізує мені прибуток. Просто ось максимально велику кількість прибутку. Гандльовий порт. О! Вояж, розвиття. Блин. Цікаво, конечно. Давайте гандлёвый порт. Не могу? А, у гэтым баронстве я уже будую. Будаўніцтвам займаюся. Добра. І тут я таксама не... Усё, добра, я зразумеў. Гэта одна тэрыторыя... Не, пачакайце, калі гэта одна тэрыторыя, чаму я два будую? Раз, два... Як оно там разделение ідзе? Час з нашчадкам. Так. Я правёў больш тыдняў, трэніруючы сына Бенедикта, чым ён пытаў, і малады чалавек стаў менш надакучлівым, чым ён быў раней. Я ведаю, што ён спрабуе зрабіць што толькі можна, каб быць карысным, але ў асноўным ён толькі перашкаджае. У мяне ёсць больш прыслужнікаў, якіх я бачу менш. Але пашчасціла, што о божухна. Ён маім спаборнікам стане, і ён меркаванне. Блин. Карацей, ён ад нас меркаванне, мы раздражняемся, і ён губляе меркаванне аб нас. Так. Добра было бы яшчэ на смокаў глянуць, не абавязкова прама такі гуляць у датах з смокамі, просто паглядзець, як яны рэалізаваныя. Ну, блин, наш стресс перапаўняе. Да таго, як вырасце Дейнеріс, яшчэ даволі доўга. Так. Можна змяніць веру і знізіць сабе трывогу. Так. Мне патрэбна праз 5 гадоў усё роўна знізіць стрэс будзе. Альбо стаць затворнікам. Я не жадаю. Давайте, я яшчэ знайду шлях, як сабе падняць настрой. Давайте пір правядзем. Актыўнасці. Пір. Вось, згубіць стрэс. Давайте, пір. Закатываем. У нас грошы паляцяць уніз, але... Угу. Мета знизить стресс. Так. Не, так, почекайте-ка. Пачаць пір. Гость якога-небудзь. Давайте лорда галоўнага. Давайте, няхай. Вось, лідера усей фракцыі. Мэта рэкрэацыя, забойства, пакушэнне і пасябраваць. Не, рэкрэацыя. Мы пабухаць сабраліся. Усё. Все наши грошы пайшлі на гэта. У Дейнеріс тут хутчэй за ўсё не будзе яек. А халера ж яго ведае. Яно ж можа быць рэалізавана, што Дейнеріс яйкі атрымлівае ў любым выпадку. Так, пачынаем пір, таму што мы стрэсовы кабзда, нас гэты чэл ужо звар'яцеў просто. А калі і будуць, наўрад ці яна кагосьці з іх выведзе. Ну, ты кажаш рэалістычнымі тэрмінамі, але ж я не ведаю, як гэты мод зроблены. Мод можа сказаць такі просто Дейнеріс атрымлівае яйкі. Што б там не было.
Што адбылося, хто перамог у вайне? Перамог шалёны кароль. Пры гэтым незаўважна перамог. Ну, я прапусціў момант гэтага. Але ён перамог па сутнасці у бойцы. Ён забіў Баратыона, Роберта Баратыона. Станіс зараз замест яго кіруе. Вось. І узяў у палонныя нашага лідара нашай фракцыі, то бок Рівер, як яна называецца? Риверленс, так, рачныя землі. Ён узяў нашага лідара ў палонныя, і ў той момант, па сутнасці, захлебнулася ўсё паўстанне. Але ўсе, абсалютна ўсе васалы ненавідзяць гэтага караля, усё яшчэ. І пытанне, што з ім. Таму што яму 45 гадоў, але ён выглядае як дзед глыбокі. Вось, і ўсе яго ненавідзяць. Таму я думаю, што тут можа адбыцца нейкае пераварот усё роўна. Тут пытанне, што далей. На яго месца ўжо цэліцца Візеріс Таргаріен. Вось, і там халера яго ведае, што будзе з Візерісам яшчэ. Так. Набіраецца людзей, сабраліся людзі. Настрой добрыя, пачатак піра. Всё цудоўна. У нас адносіны з васалам, толькі я ўзяў на госця, гэта сына нашага васала, але адносіны у выніку толькі пагоршыліся, таму што ён надакушлівы вельмі быў. Мы ў люцейшым стрэсе, мы зараз пір закацілі толькі таму, што вось гэты Брінден, які мой спаборнік па сутнасці, ён нас задзяўбаў проста, і мы сталі спаборнікамі з імі, хаця ён проста шчыра, у яго шмат пытанняў, ён хацеў вельмі пабачыцца. Вось. Сын лорда Бенедикта адправіўся на падарожжа на паляванне з невялічкі лес каля замку, узяўшы сабой некалькі людзей. Я не ведаю, што сказаў бы яго тата наконт гэтай дыверсіі, але гэта мала падобна на тую трэніроўку, для якой ён сюды прыйшоў. Магчыма, Бріндан патрэбны перапынак? На шчасце, яго падарожжа скончылася добра. Надвор'е было файнае, і калі ён вярнуўся праз некалькі тыдняў, ён вярнуўся са скурамі і шырокую смешкай на сваім твары. Брінден Бірн губляе стрэс. Цудоўна. А я калі буду губляць стрэс? У мяне стрэс просто жесть. Так, Рейгарам Прынцам. Рейгар, ён помер, по-моему. Так, ён мёртвы. Помер, хутчэй за ўсё убіты, так. Сястра Неда, яна была мертва ж да падзей. То бок вайна пачалася ўжо. Усе гэтыя падзеі, Рейгар і гэта, яно ў гэты момант яны зафіксаваныя. То бок расклад ужо так пастаўлены, таму што мы пачынаем гульню, калі паўстанне ўжо пачалося. То бок літаральна Роберт ужо адправіўся і сабраў людзей. Толькі вось дзіця не нарадзілася. Так, вось што цікава. Дэнерыс не зачым тады хаваць на іншым кантиненце, яна тут ёсць нашатка караля. Так, так. Спаткаемся караля, трэба паглядзець зараз. Так. Там падзеі на піры, размовы. Давайте паглядзім. Наступная Эйгон Таргаріен. Пачакайце-ка. А Эйгон ідзе яму... А дзе ён? Як гэта працуе? Праўнук яго. Але ў яго ёсць сын, Эріс. Што як гэта працуе? Я не разумею трохі. Пачакайце-ка. Гэта яго праўнук. Так. Прынц Эйгон, так. Яго маці. Яго бацькі, так. Эліан Меріс Мартел. Так. І Рейгар. У Рейгара быў сын. Эйгон наступны. Слухай, так можа тады Джон ёсць у гульні, просто не належыць да дынастыі. Ці паглядзі бастардаў Неда. Давай паглядзім. Мы атрымалі невялічкі ўплыў на лорда Норберта Венса. Так. Тое, што пачалося як звычайны пір, стала выбітным, дзякуючы прысутнасці сэра Джеффарі. Мы размаўлялі ўвесь вечар на конту ўсяго толькі, чаго толькі магчыма. І таго, наколькі шмат мы маем агульнага. Я добра пабавіў з ім час.
Гэта просто дадаткова, гэта две падзеі. Мы падвысілі адносіны і яшчэ зверху невялічкі хук, абяцанне карацей зрабіў дом Вэнсаў. Добра, файна. Так, у Неда кажаш, так? Нед, дзеці ёсць. Ёсць дзеці Кіра Старк і Аргела Старк, так? А я не бачу, яно ж, по-моему, прямо тут павінна было паказваць, так? Адносіны... Лютон... Ну, гэта сябры яго проста. Холланд Рид. Так. Блин. Гаррет, Ларс Олднен, Леди Ульфара Фос, Рорк, Волтон, Септамар Дейн, Мейстер Лювин, Ален, Тоусти Томарт, Мікен, Бранда, Септон Кейл, так, Волдер, Ходор, до речі. Там було цікаво, Ходор. Я не бачу при двори. Бенджин Старк, Лютон, Кіра, Джолін, Резос, Поттер, Кларіса, Аргел Харвін. Нема. Я не бачу Джона Сноу абсолютно. Ён быццам бы адсутнічае. Ён нігде не адзначаны. Па толку Джон мусіў бы лічыцца сынам Неда. Так, але няма. Ну, типу, ён не... Я не ведаю дакладна, што пайшло не так, але ён няма яго. Прямо адсутнічае. Так. Так і дзеці не так завуцца. Ну, так, вось нешта нідзе не так. А тут ёсць... На гэты мод ёсць мод, які робіць усіх персанажаў гістарычна правільнымі. То бок, дзеці заўсёды нараджаюцца. Па-першае, ёсць два моды яшчэ дадатковыя на гэты мод. Адзін з іх гэта ён робіць дзяцей гістарычнымі персанажамі, калі гэта магчыма. Заўсёды яны будуць гістарычнымі персанажамі. І другое, ёсць знешні выгляд дамоў. То бок кожны персанаж трэйты захоўваюцца ў залежнасці ад дома. То бок знешні выгляд персанажаў яшчэ дадаецца. То бок ствараючы такую вось, ну, больш падобную сітуацыю. Ось, я бачу нейкага стрымера, што тут можна было ўключаць галачку на лорных дзяцей. Здаецца, пры нараджэнні ім будуць давацца імёны з кнігі. Ты мусіць не ўключыў. Гэта сабмод. Я табе кажу, што гэта сабмод, таму што я рабіў разведку, я хацеў песнь лёду і полымя, але, ну, тыпу, дзе мой перыяд песні лёду і полымя, але як вызначылася, яго як бы няма, то бок ён у любым выпадку сам сабе створыцца. Можна замацаваць лорнай лініі падзеі. Ну, я не ведаю, дзе, у якіх наладах я гэта павінен быў зрабіць. Усё, Бриндан адпраўляецца дадому. Задзяўбаў. Давайте вызначым просто гэты момант, я зараз захаваюся і паспрабую стварыць па новай. Здольнасці, дыпламатычныя здольнасці маёй жонкі падвышаюцца наперы. Я зрабіў усё магчыма, але тут нейкія канфлікты, так разумею. Я зрабіў ўсё магчыма, каб упэўніцца, што Леді Сірена і Алісана, так, дом Блэквудаў і дом Клэр, каб яны былі як мага далей ад аднаго і наколькі магчыма, але гэтага было недастаткова. І зараз яны амаль пачалі драцца пасярэдзіне майго піру. Адзін з маіх ахоўнікаў блізкі да бойкі і выглядае, што ён чакае моманту, калі яму патрэбна ўрвацца. Так, выкінуць Алісану, каб яна супакоілася. Гэта спадабаецца Леді Сірэне. Па-па-па-па-пам. Не, давайте Алісана... самая. Алісана з майго дому. Не. Сірена няхай. Мой дом ёсць мой дом. Давайте-ка я мне ж... Так, добренько. Уголовное меню. Давайте худенько проверим эту теорию. Новая гульня. Unmaking the Realm. Нават вось гэтую паглядзім. Правілы гульні. Гістарычныя івенты. Невядомыя вынікі. Яны бы... Усё зразумеў. Яны... Зразумеў, добра. Невядомыя вынікі.
гістарычных падзей. Ёсць тое, што з большай верагоднасцю адбудзецца. І яны будуць максімальна гістарычнымі. Эсас уключаны, добра, разбіты сусвет. Так. Ага, добра. Это нават раздзяленне як не разбіты, добра. Кананічныя дзеці, вось яна ўключаецца. Калі пэўныя патрабаванні будуць зроблены, бацькі нараджаных дзяцей будуць, ну добра, яны будуць карацей спрабаваць быць кананічнымі дзецямі. Я не ведаю, чаму гэта не па замаўчанню ўключана. Вось. Вітаю, Майкл. Не-не-не, гэта модна Crusader Kings. Карацей можна тут. Кананічныя дзеці, гендер, рандомны гендер, супрацьлеглы гендер, альбо 80% шанец, што будзе гендер правільны. Перагульваем? Не, ўжо сэнсу няма, мы тут самае, мы нічого... Не, ну, ў прынцыпе, гістарычная падзея, давайте, вось, Waited Outcomes. Мы можам тое ж самае перагуляць і паглядзець, як разгарнецца так. Але мы ведаем, як оно разгарнецца, правильно? Так, хаця я, канешне, калі бы гуляў у наступны раз, я бы якраз такі перарабіў. Вось. Пакаленне ад смокаў. Угу. Толькі тыя, якія ёсць крауд смокаў у працягу 3 пакаленняў будуць здольныя як это хэтч вылупіць драконаў, ці можна гэта так сказаць, высидзець, вось. Так, 3 пакалення. Ліміт драконаў, ага. Не больш за 27. Кананічныя смокі, драконы. Кананічныя павінны быць. У трэйце свая. Поўнасцю ўсе трэйты. Ну, я не гляджу, не. Я не гляджу новый сезон, мне жонка глядзець. Хай Бобі Бартон пераможа. Давайте, добра. Меркаванне, па ідэі, увогуле за па-азерскім. Як па-азерскі жадае. Стабільнасць дынастыі, гэта што такое? Добра, каб дынастыі выжывалі. Калі нават персанаж малага дому атрымае тытул вялікага дома, яны трымаюць імя вялікага дома. Вось так я жадаю. Нега па-азерскі, як думаеш, перагульваем з ужо змененымі параметрамі? Я проста не заўважыў гэтых параметраў на лад. Вось, а тут шмат. Тут дахалі... Божух, на колькі на лад? Што такое LMF? Это... Жесть, колькі на лад у гульне? Ну, стрына лад. Можна краун стэк паспрабаваць. Можем, так. Так. Targaryen Coin Flip. Што? Што гэта значыць? Targaryen Coin Flip. Уключана, выключана. Подкидывание монетки Таргариенами будзе адбывацца, не будзе адбывацца. Што за хрень? Пачакайце-ка. Тыпу, усё, гэта на іх вар'яцтва. Усё, зразумеў. Просто гуня магла бы нагадаць, што гэта нахрен такое, я забыўся. Калі ты ж дату з паўстаннем Роберта, то можна не перагульваць. Ну, просто гэта самае, я налады мяняю. Сэнс у тым, каб змяніць налады, таму што зараз не кананічныя дзеці ўся. Блин. Божух на... Что за нормальный баланс гульні? Дурны момент, нечаканы, напрыклад. Не, нормальный баланс. Лысенне персонажаў. Ага.
мужчынскія персонажы ніколі не будуць лысець, выкарыстоўваючы ванільную сістэму. Дэфолтная. Персонажы будуць лысець з такой жа хуткасці, як у звычайнай гульні. Давайте Never, ну, тут по замаўчанню у нас усё ж такі фэнтэзі. Смокаў паказаць. Давайте правілы я прымяніў. Каб паглядзець на смокаў. Куды? Няхай лысеюць. Блин. Стрымналад, так? Давайте, няхай дэфолтна лысеюць. Добра, калі мы жадаем на смокаў паглядзець? Полымя і кроў, так, нам патрэбна вось... Скажыце мне эпоху, таму што я іх не ведаю. Я не вельмі добра памятаю гісторыю сусвета, я толькі асноўную серыю кніг чытаў. Карцей, тут патрэбны дадатковы стрым, каб усе налады разабраць. Там я ўжо прыкладна натыркаў тое, што мне хочацца. Мне проста дзіўна, што не па замаўчанню, тыпу дэфолт, ну, дзеці гістарычныя, таму што мне падаецца гэта інтуітыўна. Чалавеку, які ў першы раз гуляе, яму хочацца, каб яно было максімальна. Полымя і кроў гэта дом цмока. Добра. Гэта за 180 гадоў да падзей вось гэтага, які ў нас ёсць. Паўстання. Я просто не ведаю, тут цмокі тут звычайна, так? За каго мы будзем... Я не ведаю. Так што, калі ласка, тыркайце мне, за каго нам варта гуляць, каб цмокаў паглядзець. Ну, лагічна, што гэта Таргаріяны павінны быць, але тут ёсць Візеріс першы і Дэйман. Я так разумею, Дэйман, так? Правильно? Чат, вы кіруеце, таму што я прям не ведаю. Дэйман самы жорсткі. Я не ведаю, ну, тыпу, за каго мы жадаем. Ну, мы цмокаў, мы ідзем глядзець цмокаў, правильно? Это асноўнае. Цмокі ў яго будуць, правильно? Візеріс міралюб. Зразумеў. Цмок ёсць у Дэймана. Во, давайте за Дэймана тады. Прям просто адразу мы... Я хоць і люблю за мелкіх феадалаў гуляць у асноўным, а не за, там, тыпу, караля. Мне падабаецца, тыпу, наадварот, тыпу, пачаць свой шлях маленька, і тады мне адчуваецца рост. Тыпу, і мне падабаецца гуляць якраз таки такім чынам, што ты ад мелкага чэла прабіваешся далёка. Добра, Дэйман тады. Паляцелі. Любога запускаем, можна ж пераключыцца падчас гульні, не пераходзячы ў галоўнае меню. Окей. Я ўжо не памятаю, дарэчы. Ну, я звычайна не переключаюся, я вельмі рэдка. Так, вайна прынца, так. Я саступаю са спіны Караксіса, гэта вось наш крывавы цмок. Так. Здымаю свой шлем, каб агледзець ваенны лагер перада мною. Баннеры Таргаріянаў і Веларіона трапечуць на паветры. Салдаты рыхтуюцца для нашай наступнай атакі. Выспа Дворфстоун, як он, малы камень, даволі лёгка паў, але рэшта камянёў не будзе такой простай. Хоць мне і адмовілі ў маім праве на, як прынца камяня, драконяга камяня, цмочага камяня, я не дазволю свайму брату адкінуць мяне у забыццё. Я заваюю камяні і дакажу, што я з'яўляюся, што гэта другі сын, сапраўдны нашчадак дома Таргаріянаў. Добра. І вось на камяні, так? Першыя камяні... Скалтайц. Я яшчэ захопліваю іх. Не, пачакайце-ка. Дзе моя тэрыторыя? Вось ён захапіў. Усё, вось яно, літаральна, вось мы тут. І мы зараз у вайне з гэтымі чаламі. Добра. Так, зараз аддаў свайго цмока за мір. Ну, пакуль падаецца не. Это ступені. Ну, яны степстоунс. Яны сапраўды ступені, просто ў ангельскай ёсць каламбурчык невялічкі, таму што ў цябе ёсць камяні такі-то, камяні такі-то і степстоунс. Тыпу, яны не тое, каб ступені, яны... Ну, в прынцыпе, так, это ступені, просто там ёсць слова камень. Вось, разумееш? Таму яно мае сэнс, тыпу, малы камень, вялікі камень, але гэта ўсё з'яўляецца часткамі камянёў гэтай лесвіцы каменнай. Разумееш, так?
Пры гэтым Stepstones можна літаральна, калі перакладаць, гэта будуць проста камяні тыпу, па якім можна наступаць, то бок, таму што гэта перашэек паміж тэрыторыямі, разумееш, які двойны каламбур як бы атрымліваецца. У Far Cry 3 таксама каламбур такі ёсць, там з гіпсакартонам звязаны. Окей. Так, як гэта працуе? Вось мы, дзе наш смок? Крутье, адносіны. Во, кампаньёны наши. Цмок. Поглубить сувязь з нашим цмоком. Давайте. Пачынаем схему. Рамансіў нашага цмока. Ой, тут свае асобныя гэтыя самыя трейты. Угу. Прям свае трейты. Падарожжа падвышаем. Гіганцкае здароўе проста. Бяспека ў падарожжы. І ў яго ёсць дзеці нават. Так. Окей. Божак на божак. Ну тут свае дынастыі цмокаў трэба з гэтым яшчэ разбірацца. Ё-маё, што пачалося. Так, Дорн. Што у нас увогуле тут адбываецца? Пентас, Бравос. 3 дачкі. Добра. І вось мы, Дорн і Жалезны трон. Дарэчы, што тут у вас адбываецца? На поўначы хто ў нас? Бенджен Старк. Добра. Хто б гэта не быў? Я не памятаю ўжо. Дарэчы, ты зараз гуляеш за персонажам Мэта Сміта. Ідэальна. Ідэальна. Вы мяне амаль пераканалі, што мне трэба ўсё ж такі паглядзець дом цмокаў. Так, у пошуках мейстра. Так, ладно, пачакайце-ка. Тут да халеры просто. Абраць патрона аспекта. Што? Як пасадорнік веры з патронамі, вы павінны абраць асобнага бога. Отец, маці, ваяр, каваль, дева, кроун. Не памятаю, як перакласці. Так, і незнаёмец. Блин. Ну, альбо ваяр, альбо незнаёмец, правильно? Белых ходакоў тут няма? Не. Ну, можа быць і ёсць у асноўным модзе, але я дакладна бачу дадатковыя моды, якія рэальна дадаюць доўгую ноч. Вось, і хадакі становяцца фракцыяй. Блин. Ёсць яшчэ мод на сезоны. На сапраўдныя сезоны, тыпу, дадаецца, ну, як і павінна, тыпу, быць доўгае лета, доўгая зіма, і там прям усе падзеі звязаныя з імі, карацей, поўнасцю на гэтым сканцэнтраваны. Там ж зіма 20 гадоў. Вось, карацей, ёсць мод, які робіць, каб гэта рэальна ўплывала, і знешні выгляд змяняўся тэрыторыі у залежнасці ад сезона. І пры гэтым яны, там, праўда, яны не зроблены, тыпу, яны гістарычна не супадаюць у тым модзе, але гэта наступны крок, чалавек жадае зрабіць, вось, ну, тыпу, разбіць іх па правільным перыядам, то бок, каб у пэўныя перыяды яны доўжыліся столькі, колькі яны павінны доўжыцца. Таму што яны ж таксама змяняюцца ў часе. Так, каго бы абраць? Так. Давайте карцей ваяра, гэта патрон ваяра будзе. Так, жыццё, рыцар. Лаяльнасць. Так, фокус спачатку. Рыцарства. Мы самі па сабе ваяр такі ўвесь. Правильно? Правильно. Далей. Знайсці мэйстра. Рашэнне. Не выкарыстоўваць караксы ў вайне. Нягледзячы на то, што яны магутныя, не заўсёды разумна выкарыстоўваць кожную сабедаступную магчымасць, якая ў нас ёсць. Для гонару, бяспекі альбо па іншай прычыне вы можете абраць не выкарыстоўваць свайго цмоку ў вайне. У сэнсе я яго не буду выкарыстоўваць, мы тут для цмокаў прыйшлі. Выканаць кампанію, ну, запужвання. Кампанію запужвання. Як гэты, як пілот, не, пачакайце, хто катаецца? Хто, слова, тыпу, не пілот, а той, хто катаецца. Катун, карацей, не ведаю. Вялікага цмока, гэта вам вырашаць. Вырашаць, як ён будзе выкарыстаны на поле бою.
часцей за ўсё, хоць яго было выкарыстанне было абмежавана на канцэнтраванні на варожых арміях, нішто не спыняе мяне, каб выкарыстоўваць яго, каб знішчаць папуляцыю сваіх ворагаў, то бок, ну, мірнае насельніцтва. Ага, добра. Знайшоў спасылку. I could talk about rocks all day. Quartz rock, volcanic rocks, obsidian rocks, pumice rocks, sheet rock, rock rocks. Я мог бы размовляць пра камяні ўвесь дзень. Кварцы, вулканічныя, абсідыанавыя, пемзавыя, гіпсакардон, каменныя камяні. При прыкладзе глыбляецца гульня слоў. Так. Типа вось крутая штука такая. Блин, вершнік. Во, дзякуй, вершнік. Я ўсё слово просто в галаве не ўзнікла. Вось. І ёсць, карацей, з каламбурчыкамі такімі, якія абсалютна просто губляюцца пры перакладзе. Але, на жаль, часта замест таго, каб пераўтвараць увесь тэкст у вычварэнства нейкае, прыходзіцца просто забіваць на іх. Таму што яны не супер важныя. Вось, але тут як бы крутое месца, але кніга, напрыклад, кніга на гэтым не вельмі сканцэнтруецца і гэта не ўзгадваецца. Таму тое, што гэта згублена, гэта як бы ок. Добра. Так, мы кампанію не будзем паліць. Мы не будзем не выкарыстоўваць нашага коня, божа, хацеў сказаць, цмока. Пазіцыі ў радзе у нас даволі пуста, у нас у радзе, шчыра. Нас не хапае просто літаральна людзей. Давайте... Блин, у нас настолькі мала. Я магу назначыць маршалам сябе. Блин. Адмірал. Давайте яго пераназначым на маршала, таму што мне патрэбныя ваенныя. Што адмірал дае? Ну такое, карацей, мне патрэбны той, хто будзе удзельнічаць у бойках. Так. І на канцлера у мяне просто няма. У мяне ёсць 2 вольных чалавека. І яны, ну, такія сабе. Дыпламатыяй займаюцца. Давайте вось так. Фрэдо будзе. Ну і на адмірала просто нікога не застаецца. Усё, канец. Так, можна аб'ядзіцца з Леді Рэяй. Леді Рэя, ты у нас... Бронзовая сука. Цудоўная назва. Это наша жонка, так? А яна у гэтым самым рунным камяні. Так, добра, окей. Можна выклікаць яе на вайну, але яна адмовіцца. І у нас вельмі дрэнныя з ёй адносіны. А там не востравы, на моры трэба, каб хтосьці быў. Я не ведаю. Не, ну типу мора-то ёсць, просто што арміямі таксама камандаваць хтосьці павінен, правильно? Хаця з іншага боку мы будзем столькі шмат высаджвацца, што можа гэта і мае рацыю. Давайте рада. Назад яго вернем. Джейд, пераходзь сюды. Можна наняць мейстра. Нам не блага было бы мейстра знайсці сабе. А, у нас няма каго. Блин, у нас реально вельмі маленькі набор людзей. Дамовы Альянса, брат Візеріс. Не, нахрен не ідзе. Прынцеса Рейміра... Верміра, ты хто такая? Табе 9. І над ёй рэгент Срэбраны Дэніс. Не ведаю, хто вы такія ўсе. Ладно. Тады окей. Я просто перад тым, як рабіць нейкія дзеянні, хацеў бы зразумець, што адбываецца. Дастаткова капітанаў. Ну, я гэта зразумеў. У нас усяго мала. Па-па-па-па-пам. Наёмнікі не. Ну, можна, конечно, рэгулярную армію паспрабаваць сабраць. А, і грошай на гэта не хапае. Так, реально у нас па грошах. У нас усё дрэнна, у нас мала ўсяго. Добра, тады падымаем сабе сваю армію просто. Так? Альбо яна ўжо сабраная. Во! І камандзірам будзем мы, правильно? Правильно, мы будзем. І ўсё, і адпраўляемся куды там, што захапіць. А чаму... Чаму паказана, што... А, калі я перамагу ў гэтай вайне, то гэта стане маёй зямлёю. І на гэтых камянях ні халеры няма, так? Ты што такое? Замак.
Тут таксама замак. Я нават не ведаю, типу, як мне так. Просто я ж сваю тэрыторыю, калі пакіну, мне ж захопіць мне. Добра, здымаем з паузы, не ведаю, я штосьці атакую. А цмок будзе? Добра, асада ідзе. Бойка, там нейкую армію нават спрабавалі сабраць. Куды захопліваць мне? Тэрыторыю маю. Высаджваюцца, так. І падчас бойкі якраз у нас гэта самае. Сябруем са сваім цмокам. Цмок Каракс, крывавы змей, гэта Mercurial Creature, істота прыгожая. Некаторыя дні ён жадае, Mercurial гэта па тыпу, ён змяняе заўсёды, ну такая нестабільная істота. Некаторыя дні ён жадае нічога, акрамя таго, каб распраміць свае крылы і хадзіць па свайму локаву. Калі на наступны дзень гэта ўсё калі немагчыма яго проста дастаць яго з спячкі. Яго яго густ таксама вельмі змяняючыся. І пакуль ён усё яшчэ есть так разрэзаныя кавалкі мяса ад маіх прыслужнікаў, якія яны выкладаюць перад ім. Я падумаю наконт таго, каб адправіць на кухню штосьці больш смачнае. Магчыма, прыемная ежа прывядзе мяне і Каракса бліжэй адзін да аднаго. Там ніхалер няма, там лес ёсць. Ты бачыў гэты лес у памерах? Якая дрэваапрацоўка? Мы сюды, каб заняцца дрэваапрацоўкай, будзем прывозіць больш металу. Ну, карацей, каб здабыць дрэва, проста парэзаць яго тут, мы згубім больш грошай, чым мы атрымаем таго дрэва. Так. Будзем яго карміць добра. А у нас грошай няма, як мы можам яго накарміць? Так. Можа спадабацца, не падабаецца. Але штосьці смачненькае яму хацелася бы. Вось 15 залатых я магу гэта аддаць. Вось давайте. Парсючка смажанага. Слухайте, реально, пачакайце-ка, як гэта бойка адбываецца? У мяне настолькі шмат перавагі, дзе яна там? Я просто ўшчэнт іх разношу, але я не разумею за чаго. Перавага, вось она, 134. Падтрымка ад цмока, плюс 190. Ні халеры. Так, а можна войскі паглядзець у нас? Лучнікі... Так, ну яму няма нічога рабіць, мы тут просто ўшчэнт іх разносім. Так, а тут і тут армія яшчэ ідзе, так? Оп, сустракаем іх на беразе. Жесть. Просто жесть. У нас яшчэ і падмога прыйшла. Абсолютная жесть. Смог просто выносіць. Можна яго як Грейджой у серіяле вырубіць і збудаваць аграменны флот. Ну, так. Можна. Лічым смока на вужы на спатканне. Так, яно так і ёсць. Яму спадабалася мяса. На кухні малага дворфстоун, ну, малага камяня працуюць усю ноч, каб зрабіць ежу для Каракса. Мяса мяккае, тендер, падсмажанае і вільготнае. І яго залатая масляная корачка рыпіць, амаль разламваючыся ад таго, што знаходзіцца ўнутры. Некалькі з маіх капітанаў доўга галоднымі вачыма праводзіць гэтае мяса, калі яго разгружаюць з кухні. Але гэта делікатэс толькі для аднаго прынца, для цмока. Я таўкаю карету да Каракса, да логава Каракса, і як толькі я збіраюся яго паклікаць, ён выскоквае наружу, так, спыняючыся толькі некалькіх кроках ад мяне. Яго галава паварочваецца ад мяне да карт, да телегі.
Каретку я сказаў. Быццам бы ён быў накінуты... Так, he seems on the verge of lunging. Ён ўжо ад момента таго, каб накінуцца на свой прыз, ён утрымлівае сябе. Задаволены, што Каракс так паважае мяне, я кажу словы, якія ён так жадае пачуць. Хавор залдрізес. Я не ведаю, як гэта чытаецца. Выбачце, я валерыйскі не вельмі ведаю. Як толькі словы пагінулі мае вусныя, Каракс адразу накідваецца на мяса. Я не бачыў яго такім шчаслівым уже шмат месяцаў. Добры еш мой цмок. І ён задаволены. Давайте-ка я пакуль прыпыню, а то зараз мы пераможам, а я чапку вылечу. Так, па лору на Жалезных астравах нічога не расце, дзе на той лес узялі, не ведае ніхто. Там, ну, па кнізе, гэта самае, па кнізе ж яны, па сутнасці, абіралі, ну, нападалі на землі паблізу. І яны маглі спакойна, ну, тыпу, тэарэтычна яны маглі захапіць, проста гэта серыял абсолютна апусціў гэты момант, таму што яны маглі абабраць проста лес з тых, хто быў паблізу. Нават не гледзячы на тое, што яны з імі не ў вайне, але яны заўсёды нападалі на малыя дамы проста на ўзбярэжжа. Ну, вось такая справа. З рачных зямель вывезлі з Беларусі, ну... Так, не, мы ўшчэн просто разносім гэта. Смокі просто імба. То бок мне па сутнасці ніхто не можа, ну, тыпу, не гледзячы на тое, што тэрыторыя у мяне малая, супраціўляцца мне просто немагчыма. Пасля бойкі каля камяня адзін з маіх прыслужнікаў паказвае мне спіс салдатаў, якія былі самымі выбітнымі. Майстер Корліс з Брейвпорта. Зараз яго імя знаходзіцца вельмі, як гэта, звяртай маю увагу. Мой прыслужнік рэкамендуе, атэндант, карацей, рэкамендуе, што гэта хутка зрабіў з яго рыцара прямо на полі бою. Як ён кажа, зрабіць гэты салдат рыцарамі зараз, калі яны стаяць сярод разні і знішчэння на полі боя, падыміць мараль сярод нашых рангаў. Добра, я згодны, мне патрэбны рыцары. Майстер Колрис. Так, мне патрэбны рыцары. Все адно яны там пабудавалі такі флот, што іспанская золотая армада нервова паліць больш. На такі флот там трэба кілатонны драўніны. Не, ну гэта так, так. Зноў жа, там нешта перабор. Пры гэтым, я кажу, Марцін вельмі цікавы, ён вельмі актыўна, так, мы, новыя падзеі. Гэтыя самі захопяць. Мне патрэбна яшчэ што-небудзь узяць. Вось эту правінцыю Мурефола. Ён так пойдзе, так? Давайте тады вось так. Вось тую правінцыю проста адправімся. Так, зноў, жывая, як гэта, жывы слодыч. Это у нас адносіны зноў з Караксам. Хоць часу ад часу прыемна аб этом забыцца, прыкінуцца, што яны могуць быць так жа паслухмяныя, як і лепшыя з сабакаў, але цмокі ўсё ж такі, ўсё яшчэ паляўнічыя. Я клапачуся наконт таго, каб залазіць на Каракса. Мае сумневы ўсё больш набіраліся, што Каракс становіцца ўсё больш фрустраванай манатоннасцю яго сваё вязніцтва. І гэта трошки напружвае адносіны. Так. Хоць я і ўпэўнены, што ён будзе слабай заменай задавальненню, хоць гэта і будзе слабай заменай задавальненню сапраўднага палявання, я падумаю наконт таго, каб выпусціць некалькі прасюкоў альбо авец у яго логава. Пакуль я працаваў над тым, каб пазбавіць Каракса ад яго больш жорсткіх паводзін, магчыма, нейкі жывы спорт быў бы прыемны. Так, выпусціць. Мы губляем грошай да халеры. Просто да халеры. Гэта, а можна? Я не магу дазволіць сабе гэта па грошах просто. У іх там дэвіз нават мы не сеем. Відаць, абломкі, якія прыбіла да берага, пайшлі на першы дракар.
Это, типу, щось з того, що з'явилося раніше, яйцо ці куриця. Ну, типу, що почалося спочатку? Флот, кораблі Грейджоїв, або той, що яны... Не, може бути, яны і сеяли раніше, і робили флот со своїх тих самих леса. З іншого боку, може лес яны не сеють. Яны-то не сеють, он сам расте. Просто что, ну, шмат лесу яны і не заробят на своих каменях этих. Хотя по описанию, не, по описанию, до речі, их выспы, это все ж таки, ну, такое, не зусім закинутое место. Вось этой камяні значно будет жорсткая, потому что это лiterально камяні. Тут дивно, что увогуле лес есть здесь. Я думаю, там и такие редкие повинны быть, просто жесть. Так, мы не можем себе дозволить покормить наших гацмока. Давайте не. Буде еще час, коли он зможет забить. У нас литерально солдатов. Почекайте-ка. Специальные солдаты 1950. А ё-моё, это так наша армия выглядает. Почекайте-ка. Просто у нас есть Левис, так. Усякого солдату. Манганелы 20. Узброенные солдаты 300. Лучники 300, капитаны 33. Яно просто у армии. Блин, я не активно. Коли я погляджу сюды, то агулом солдат у нас 2400. Специальные солдаты, это не цмоки, не? А, не. Принц Деймонс Хоуст. Так, не, все нормально. У нас армия все ж таки у 2000 человек. Я просто подумал, что у нас, типа, умовно, армия у 50 человек и цмок. Ну, вот такое. Я неправильно понял, ты поглядел. Чому, наколькі я пам'ятаю, по гэтых ступенях перші людзі Андала эмігравалі ў Вестерос. Так, яны эмігравалі тут, і вось... А мне падавалася, яшчэ тут была тэрыторыя. Але не, гэта яно. Так. Это вось, ну, типу, па іх пераход быў Вестерос. Так. Гэта правда. Просто што у момант... Хаця з іншага боку кніга не вельмі падрабязна кажа, можа быць, у іншых кнігах... Ну, асноўная серыя. У іншых кнігах, можа быць, штосьці кажуць, але мне уяўляліся гэтыя камяні, літаральна камяні просто. На цивілізацію 5 яшчэ 900 адправляецца. Дзякуй вялікі. Можа, нейкія небаракі прыпылі да іх на востраў, яны яго забілі, лодку спіздзелі, паглядзелі на яе, навучыліся будаваць. Ну, я не думаю, што Грейджоі ж таксама перабраліся на свае выспы. Яны ж не заўсёды там былі. Дзе там гэта паглядзець іх? Вось яны, Грейджоі. Ну, тут яны выглядаюць так насычана. Не халера яна насычана тут. Так. Ты... Вось, Грейджой, Арон Грейджой. Не, почекайте-ка. Вось он, Арлан Грейджоя. Гэта просто каменная, можа, сам замак. Ўсё ж такі выспы вялікія. Там же была рада збіралася. Памятаеце? Ну, хто кнігу чытаў, там была рада, якая збіралася, калі вярнуўся адзін з Грейджояў. Там яны разбіраліся, яны ідуць, не ідуць нікуды, вось гэтае. А дальше прыплылі, не, і высадзіліся ў даліне. Не, пачакайце-ка, першыя людзі ў Вестеросе, ну, там же ж было две хвалі. Адна хваля, я не памятаю, першыя людзі, гэта былі першыя людзі, якія перайшлі, яшчэ проста перайшлі паміж кантынентамі. А потым сувязь разрывалася, і гэта, па сутнасці, два далёкія народы, потым зноў андалы ўжо потым прыплылі. То бок, атрымліваецца, першыя людзі прыйшлі, андалы прыплылі. Альбо нешта такое перабраліся па гэтых самых, па камянях. Нешта такое. Я, блин, зараз, ладно, я рассказываю за лор того, чего не памятаю абсолютно. Треба погулить там. Я кажу, мы зараз агулом по крыху разберемся, як это все працуе. Так, вось тут есть невеличкий замок, мы его заберем. Это уже под осадой, мы уже взяли гэта? Не? Просто вось нам дапамагаюць, і яны... Вы забіраеце тэрыторыю ці не? Вось яны асаду взяли. Я просто думал, што я на гэтую выспу полностью сам буду займацца без мяне. Тут, дарэчы, перабірацца можна без флота. Нягледзячы на то, што у меня там ёсць гэта самае лідар флота, але па сутнасці як бы неабходнасці ў ім зараз няма. Першыя людзі так перайшлі па ступенях, якія потым затапілі дзеці леса сваёй магіяй.
О, я вось пра гэта забыўся. Блін, дакладна, я пра дзяцей леса абсалютна забыўся пра існаванне. Вось зараз ты мне раптоўна успаміна адкрыў. Таксама вельмі крутая штука. Так, это кто приплывет тут у нас? Рейдеры Аркона. Добро, проплывайте мимо. Проплывайте мимо. А кто там 53 добралося? У меня тут осада вовсю йде. До речі, як осада. Можна скористатися смоком при осаді. Ага. Ну, мы и так уже возьмем его. Не перші люди... Перші люди Таргарены гэта рознае. Так, это рознае. Таргарены потом на готовыя колонізаваныя прилетели і ўсё захапілі. Так. Толькі першыя людзі. Ну, наколькі памятаю, так. Я просто шчыры, я блытаў, я хутчэй андалаў і першых людзей блытаў, але кожны раз я ўзгадываю пра вось гэтае то, што іх асобна называюць. Я калі кнігу чытаў, і мне было адчуванне, што я, ну, з-за таго, што кніга не вельмі канцэнтруецца на гэтых дэталях, я думаў, што гэта адно і тое ж спачатку. Дзеці лес стварылі першага белага ХДК, каб біцца супраць людзей, які потым стаў каралём ночы. І гэтага я не памятаю. Гэтага я прям не памятаю, я не ўпэўнены, што гэта так. У сэнсе яны там... А, там уже 2000 их собралось. Я думаю, як яны 50 человек осаджают мне замок. Ну все. Снова отбиваемся. Мы захопили одну территорию тут. Треба яшчэ навокал тэрыторыі забіраць. Ты дакладна на падтрымку сюды жадаеш прыйсці? Тут 10 чалавек. Пришел он, конечно. Глядите, вот это 10 человек, какие просто пришли, и он не ожидает сустракаться с моими там 7000. Давайте захопим это. Ось. Войну мы просто ушен зараз перемагаем. Это у сериале было, типу, дети леса некого человека схопили, с допомогой магии зробили его бессмертным белым ходаком. Я, блин, я широ, я гэтага нават у сериале не памятаю. Я абсолютно не памятаю гэта. Не, нешта такое ўспамін нейкі ёсць, але я нейк не гэта самае, не аб'яднаў. Угу. Прасёчка шукай, каб смоку падарыць. Нічога, мы у нас з смокам цудоўна адносіны растуць. Вось. Перачытваць лорд смокаў. Так, я ўсё яшчэ змагаюся з трэніроўкай Каранкса. Я баюся, што я дасягаю сваіх максімальных сваіх магчымасцяў у ведах пра смокаў. На шчасце, нягледзячы на тое, што большасць лора аб смоках было згублена падчас дум лёсу, ну я не ведаю. Некаторыя ўсё яшчэ перажылі на большых бакоў вузкага мора. Аўтэнтычнасць і дакладнасць большасці гэтых тэкстаў, аднак не зусім зразумелая. Усё ж такі большасць інфармацыі ад смоках, якая перажыла, гэта ўсё яшчэ толькі копіі, падделкі. Альтэрнатыўна людзі развілі шырокі лорд смокаў свайго на працягу стагоддзяў. Зборнік гісторый і забабонаў. Магчыма, гэты фальклор можа мне дапамагчы. Так. У мяне челендж майго навучання. Так. Отправить у Цитадель и у Дрэгонстоун. Я буду карыстацца старым лором валерійцаў, паслухаць гісторыю. Ну, гэта будзе складана. І гэта можа знізіць мою верагоднасць прасоўвання. Базовый шанец поспеху. Блин, толькі 39%. Я амаль хутчэй за ўсё правалю. Не, давайте не будем полагацца на гэта, таму што мы не можем. Рок Валерыя, магчыма, маецца на увазе пад словом дум. Ага, рок Валерыя. Просто у беларускай мове ёсць слово рок. Вось гэта у мяне праблема. Хаця, здаецца, стваральнікі серыялу здымалі 5 і 6 сезон на падставе таго, што казаў і Мартін. Гэта ўжо з 7-го сезона яны сышлі ў нейкае зусім вольнае плаванне. Не, яны ведалі, я дакладна памятаю, што казалася, што ім казалі, і Мартін дакладна сказаў, чым усё скончыцца.
Вось, і даваў мне нейкую інфармацыю па наступнай кнізе. Таму як бы некаторыя штукі лорна сапраўды, а некаторыя не. Думаю, гэта калі там вулканы пачалі ў Валерыі выбухаць, і ўся іх краіна востраў загнулася і вада атруцілася. Ага. Так, зразумеў. Так. Па логіцы тады продкі жалезнанароджаных мусілі пераплыць на свае выспы з вялікай зямлі. Ну так, гэта лагічна. Раней ці пазней. Калі ў Марсіна будзе такая ж канцоўка, як у серыяле гэта гамон. Я думаю, што... Я ўжо гэта агучваў. Я думаю, што канцоўка ў серыяла нармальная. Яны проста занадта да яе скокнулі хутка. Яны не было нармальнага мастку ад, тыпу, скажем, мы сезон прапусцілі. То бок не хапае сезона альбо двух, каб было бачна, як Дейнерис вар'яцее. Нам выкінулі вось гэты момант. І мне падаецца, вось у гэтым праблема. Дарэчы, я толькі зараз заўважу, а вы мне не сказалі. У нас там спіс пераможцаў, карацей, перашкаджаў увесь гэты час бачыць, што ў мяне там па рэсурсах, а тут у гэтай гульні гэта важна. Вось. Я не думаю, што... Я думаю, канцоўка як ідэя нармальная, хаця я з ёй не згодны быў у моманце, мне не спадабалася. Але я потым разумею, што у прынцыпе гэта можа прайсці, просто патрэбна занадта звар'яцела за одну серыю. Гэта праблема. Дейнерис, калі задумацца, Дейнерис, узгадайце ўвесь шлях Дейнерис, і пытанне, чаму ў гэтым шляху, калі вакол яе ўсе круцяцца, усе, ну, тыпу, яна дакладна будзе тыранам. Просто без пытанняў. Яна будзе жорсткім, адбітым тыранам. І больш за тое, ёй усё яе жыццё лілі ў вушы пра тое, як яе сустрэнуць, і ўсе шчаслівы будуць. Няма моманту адчаю яе. Яе, ведаеце, такой дзіцячай незадаволенасці таго, што яе падманулі, у сэнсе, што людзі не так шчаслівы яе бачаць, і што людзям было нармальна і без яе, у прынцыпе. Вось, ведаеце, тыпу, адчуванне здрады, што яе не прынялі той, ну, як рэальна ратавальніцу. Вось калі гэта бы было прям вельмі добра падкрэслена, яна такая, я прыйшла вас вызваляць, а вы тут такія незадаволеныя, я ўсё спалю, не пакрыху, разумееце, тыпу, развіццё яе як персонажа. Зламаць яе, тыпу, зламаць яе як персонажа, і каб яна стала вось такім, ну, не зламаць, а тыпу тое, што яна з рэальнасцю сустраніцца нарэшце. Вось. А так у яе лёс настолькі шалёны, што яна павінна была зварыціць у пэўны момант. Ось, на жалезных выспах можна хоць неяк стала жыць, на ступенях сталых паселішч няма, толькі часовыя базы піратаў і кантрабандыстаў. Так. То бок, умоўныя жалезныя выспы, яны рай у параўнанні з вось камянямі гэтымі. Абранна на ЖТ, гэта норм ці стрём? ЖТ? Што гэта такое? Столькі было хайпа навокал Джона Сноу, насправнага Таргарена, а па выніку ён проста вярнуўся на сцяну. Ну, тыпу, яго канцоўка злітая. Ну, тыпу... І Бран... Бран сліты і Джон сліты, на мой погляд, вось гэтыя двое. Джон Сноу увогуле стаў вельмі дзіўным персонажам, калі ён быў... З ім было ўсё цудоўнейшы персонаж, але ў пэўны момант ён, як толькі адрываліся ад кнігі, яго персонаж стаў дзіўным. Жалезны трон. Карацей... Бран зліты, нейкая штука дзіўная для мяне. Мне больш за ўсё, я просто пасля Дейнерис трошкі ўжо такі, што адбываецца, ну, не зразумела. Таму для мяне пасля Дейнерис, я магу для сябе Дейнерис патлумачыць. Бран дзіўна, вельмі дзіўна. Я бы хацеў бы зразумець, ну, тыпу, яно просто, тыпу, бярэ і адбываецца. Але я бы хацеў гэта разумееце, Бран на жалезным троне мог бы быць, калі бы гэта патлумачылі. Гэта не патлумачылі, зноў жа. Таму што ён мог бы быць цікавым кандыдатам для працяга гісторыі. Таму што далей ён цікавы можа быць вядучы на жалезным троне, але і нечаканы кандыдат, конечно. Вось, але серыял настолькі такі, ну ок. Давайте Бран. Ну, вы разумееце, праблема серыяла у тым, што яму, каб да гэтага дайсці, яму патрэбна яшчэ 10 крокаў зрабіць. І гэта як канцоўка было бы цікава, просто нельга ўзяць, да і адразу, ну, тыпу, настолькі скараціць гэта. Вось. Есть аднакранёвае слово урок, можна... Слово... Можна... Урок? Можна сказаць яшчэ кон. Добра. Шчыра, па-моему...
упершыню бачу. Джеймі і Серсею таксама неяк злілі не ў плане таго, што яны памерлі, а ў плане таго, якую ім смерць прыдумалі. Я не памятаю, дарэчы, іх смерць. Ну, я памятаю, вельмі шмат, ведаеце, апошнія там 2 серыі сезона, калі просто ўсе мруць як мухі, урок як сурочыць. Ага, зразумеў. Ну, што не дацягвае да слова дум, разумееце? Вось, гэта самае, апошнія некалькі серый усе настолькі хутка дохнуць, і што я нават па аканчанню, я вам нават не магу сказаць, хто помер і хто не. То бок, ну, таму што, тыпу, гэта ўжо проста чарга, тыпу, вось гэты персонаж скончыўся, вось гэты скончыўся. Яно глядзелася просто такі, і што гэта ў нас? А хто ў нас персонаж? Я сядзеў і лічыў, а хто ў нас застаўся-то ўвогуле? Разумееце, ўжо я не зацікаўлены ў самой смерці, просто такі, тыпу, хто у нас з тых, хто можа дзейнічаць, хто застаўся, вось гэтым займаўся. І гэта таксама нівеліруе, скажем так, кожная смерць раней была вельмі важнай. Яна была важная і сюжэтная, яна вяла да чагосьці і адчувалася як удар мне як чытачу, так, ну, альбо гледачу. А потым пад канец яно як бы нівеліравалася, гэта проста інфляцыя адбылася смярцей пад канец. Я таксама думаў, што ідэя пасадзьбара на сам па сабе неблагая, і тое, што людзі прагаласавалі, гэта цікава, бо паказвае першыя прызнакі дэмакраты ў сярэднявечча. Але з якога хера ўсе проста так вырашылі за яго галасаваць, не ведаючы пра яго нічога. Вось, там не хапае тыпу 10 крокаў. То бок, мне падабаецца, як, ведаеце, як кропкі сюжэтныя, яны добрыя. А што мне не падабаецца, што мы да іх вельмі хутка скочым без развіцця ідэі. То бок, калі вы... Гэта проста літаральна максімальна хутка скончыць серыял. Вось так атрымалася. Непрыемна. Ім хваля, так хутка вырашыць, што вось наш кароль. Я згодны. Праблема ў хуткасці. Праблема ў развіцці гэтага. Як ідэя, неблагая. У гэтым сусвеце на цэлую кнігу трэба гэтыя ўсе схемы, інтрыгі, як яго пасадзіць і распісаць. Ну так. У параўнанні ў тым, як пабудаваны былі расказы, ну, апавяданні ўвогуле, тыпу тэмп дагэтуль, і як прыходзілася да нейкіх падзей, штосьці да чаго прыводзіла, усе гэтыя ланцужкі можна было прасачыць, і ўсё было, ну, мела сэнс. Серыял, што зрабіў, гэта, я не скажу, што канцоўка дрэнная. Ну, як бы, я згодны, што канцоўка дрэнная, кропкі, якія былі зафіксаваны, яны неблагія, але як да гэтага прыйшло, гэта адстой. Джеймі і Серсея памерлі ўдваіх пад абломкамі, калі Дейнерис спальвала горад. Шчыра, ну, так. Ну, зноў жа, як бы, канцоўка ў іх магла бы быць і больш драматычная, канешне, але мне падабаецца, што яны скончылі у канфлікце. Мне падабаецца гэта. Ну, іх гісторыя ў гэтым крутая. Так, я б яшчэ палову мог дараваць каб піцель. Нагадай піцель? Хто гэта? Перажыў серыял, застаўся ў каралеўскай радзе. Прыкіньце, колькі каралеў ён перажыў. Шалёны кароль, Роберт, Джофры. Гэта Мейстер, так. Ён бы перажыў. Шалёны кароль, Роберт, Джофры, Томан, Серсея, і тут застаўся бы ён пры новым карале. Вось гэта было б магутна. Ну, рэальна, сапраўды галоўны герой ўсёй гісторыі. Старальнікі зарабілі грошыкі і вырашылі не замарочвацца на конт канцоўкі. Апошнім сезон не хапае яшчэ серыі 5-6. Я думаю, не 5-6. Там не хапае 2-3 сезонаў, каб да такой канцоўкі дайсці. Так і Джеймі пасля ўсяго... Просто, ведаеце, калі я пачуў, што нешта, ну, прям мне... Першыя прызнакі таго, што серыял занадта ідзе ў нейкую дзіўную сітуацыю, я ўжо апісваў гэта. Это калі Грейджой быў вось тут, так, і потым у пэўныя моманты ён тэлепартуецца ў каралеўскую гавань, вось сюды, просто тэлепартуецца літаральна цягам таго, што тут, глядзіце, там літаральна момант у серыяле, я зараз магу памыляцца, але умоўна, ідзе армія, напрыклад, вось адсюль на мапе, да гавані, альбо, ну, неважна, адкуль-небудзь з гэтай кропкі. Вось гэтая армія ідзе і дабіраецца. І яны дабіраюцца ім ісці, па-моему, ад возера ад гэтага, дарэчы. Вось, тыпу, ім ісці, насамрэч, тыпу, ну, месяц, так, месяц-паўтары. Флот Грейджоя робіць вось тэлепорт адсюль у каралеўскую гавань, паспявае, па-моему, у нейкі, па-моему, Дорн, альбо кудысьці, і потым вярнуцца ў гавань каралеўскую, пакуль гэтая армія ішла. Вось такая хрень, разумееце, там таймлайн такі нейкі, я ў гэты момант такі, як гэта фізічна магчыма. Просто я, ну, тыпу, той серыял, які быў вельмі, вельмі прям руплівы ў кожнай моманце сваёй гісторыі, раптоўна пачынае рабіць такое, гэта быў самы вялікі дысананс для мяне.
Типу, я не супраць казак, я люблю казкі, я часта абараняю казкі, калі людзі кажуць, о, ну гэта не лагічна, гэта не рэалістычна, я часта гэта абараняю. Але калі тэмп быў задан, калі гісторыя зроблена пра такую вось рэалістычнасць, гэта адно. А потым, калі яна такая, я выкідваю свае жа правілы, якія ў мяне былі раней, і пачынаю рабіць нешта зусім у іншым тэмпе, не спрабуючы распавесці тое, як я спрабавала як гісторыя рабіць папярэднія рэчы. Для мяне вось гэта самае выбіваючае. Вось. Такая вось дзіўная, вось у гэты момант я такі, ага, гэта фізічна немагчыма. Так. Такі Джеймі пасля ўсяго свайго падарожжа, пасля таго, калі ён сышоў на поўнач ад Церцеі, тое, што ён павярнуўся дае з каханнем, гэта дэград усяго лёса персонажа. А такое было? Ён, типу, там было такое, што... Так, ладно. Не, там дакладна была яго вяртанне. Блін, мне падавалася, што яны ў канфлікце скончылі. Я, можа, забыўся ўжо. Так. Пры карале Джехерісе думалі яго, каго наступным на трон пасадзіць, дык цэлы месяц у Харенхоле бы вырашалі. Ну, так. Однорукий бандит таксама тэлепартаваўся ў Вінтэрфелл з карэўскай гавані, а пасля бітвы назад у сталіцу хуценькі. Так. А гэта, ну, типу, калі ты ведаеш мапу, а мапу ж у пачатку серыяла заўсёды паказваюць, вы бачыце, падарожжа з поўначы, якое ў серыяле і ў кнізе, падарожжа караля з поўначы ў карэўскую гавань і назад, гэта гісторыя тыпу на нешта там год. То бок гэта такая прям падзея, кароль едзе на поўнач да свайго сябра Эддарда Старка. Я разумею, што яны там павольненькія, каб здабылі, але просто сам факт таго, што падарожжа заняло менш, я умоўна кажу. Я зараз абсалютна не... Просто дыстанцыя-то, ну, камон. Вось, гэтага. Так, як вам тое, што ў сёмым сезоне яны з адной серыі з поўдня дайшлі да поўначы, за сцяну, захапілі замбака, і ў наступнай серыі яны ўжо ізноў на поўдні. Так, месяц? Мне падавалася, гэта падарожжа прям на нармальнае такое. Я не думаю, што я ў гэтай гульні за месяц магу дайсці да поўначы. Вось, тыпу, ну, я думаю, у гэтай гульні гэта немагчыма. Ад Вінтэрфелла да гавані арміі не датупаць. І я пры гэтым не караванам, які, тыпу, сядзіце, прыпынкі часта робіць. Яны ж скардзіліся, што яны прыпынкі часта робяць. Вельмі доўга падарожнічаюць. Я зараз нават гэты факт пагуглю, мне нават цікава. How long the travel from King's Landing to Winterfell? Так, 1500 міль, прыкладна 1-2 месяца. Добра. Няўжо. Гэта ў адзін бок. Яны пару месяцаў падарожнічалі. Ага, так. Добра, ладно, добра. Яны здаравеннай групай рушкаліся, заняло месяц і назад. Добра, ладно, я тады памеры неяк пераацаніў. Ну, год і месяц все ж таки вялікая розніца, так? Я думаю. Ладно, пераканалі. Нешта у меня просто адчуванне было гэтага прям доўгага падарожжа нейкага. Ну, можа, просто адчуванне. Вось, і персонаж, один чалавек, які перасоўваецца, он можа гэта зрабіць за 2 тыдні, то бок такія нармальныя дыстанцыі. У любым выпадку флот бы не даплыў да Краёўскай гавані яшчэ куды-небудзь, і потым назад, калі армія ідзе, таму што яны паспелі ўсё. Так, што гэта ў мяне? Чаму я пераключыла неяк дзіўна? Ну. 2400 Google кажа. Так, і кароль павінен спыняцца, амаль з кожным вялікім васалам павітацца, каб не абурыліся. Ну, гэта праўда, так. Але яны ўсё роўно за месяц дабраліся, што ўсё роўно мне падаецца неяк малаверагодна пры такіх дыстанцыях. Просто я памятаю, як было, што армія працоўвалася цэлы месяц, вось тыпу... Я чаму адкуль такія лічбы ўзяў? Я памятаю, што армія ішла вось адсюль, вось сюды, да Карэўскай гавані, штосьці месяц яны дабіраліся. То бок, там было яшчэ такое, што, тыпу, калі адправіцца ваяваць з Карэўскай гавані ў рачныя землі, вядома, што гэта кампанія, але гэта літаральна адаслаць Джеймі, по-моему, Ланністера гэта адправілі на доўга, гэта тыпу, ой, ты ў рачныя землі адправішся, і гэта, карацей, на доўга, гэта, па сутнасці, ссылка. Вось.
У першым сезоне кароль з Недом Старкам ехалі з поўначы ў карэльскую гавань некалькі месяцаў, здаецца, і нам паказвалі іх перавалы, размову падчас падарожжа, гэта сапраўды адчувалася як доўгае падарожжа. У кнізе тое ж самае. У кнізе нават больш падзеяў было. Вось, сусвет раптоўна з вялікага, гіганцкага, прапрацаванага ў апошніх сезонах пераўтварыўся у маленькі, абсалютна маленькі сусвет, разумееце? Вось гэта вельмі адна з самых маіх вялікіх шкадаванняў. Вось. Адчуванне памеру абсалютна зменшылася. І важнасці персанажаў. Нівеліраванне, інфляцыя, карацей, вось гэтага. Так. Ім тут адбівацца нам няма чым ужо. Так, это мы захапілі. Што вы там флот збіраеце? Вы чмурылі? Зноў вы збіраецеся мне тут узяць? Там жа 800 прыйшло ў гэты раз. Зноў, паляпшэнне адносінаў з Караксам. Наведванне. Пасля апошняга майго візіта Каракс быў збянтэжаны і сваёй немагчымасцю раздзяліць... Як гэта? Мяне здзівіла яго нездольнасць разлічыць мяне і прыслужнікаў, які прыносяць яму ежу. Быццам бы я, прынц малага камяня, не адрозніваюся ад іх. Хоць не гледзячы, што моя праца як прынца патрабуе ад мяне большую частку майго дня, магчыма, варта вылучыць больш часу, каб наведваць Каракса. Аднак ёсць рыск таго, што з такім падыходам ёсць рызыка ў гэтага падыхода. Не толькі відавочная пагроза губляць больш часу у блізасці з такой істотай, але таксама рызыка таго, што Каракс Брыстол, не памятаю. Можа быць, мы занадта шмат адносінаў. Не, ну дыпламаты у нас добрыя, давайте. Я буду наведваць яго. Усё. Там нават жартаваць пачалі пра вестроўскія авіялініі, калі апошнія сезоны выходзілі. Ну, я разумею. Тыпу, гэта моя згуба самая... Ну, моя згуба ў серыяле пачалася у вось гэты момант, калі памер сусвета раптоўна... Не, Брыстол гэта не Шчаціна. Не. Там, тыпу, у сэнсе адносінаў. Вось, і карацей, вось канкрэтна гэты момант у мяне пачалося такое, я такі, окей, добра, а куды мы ідзем з гэтым? І потым яно проста паскаралася, і потым зайшло вось у гэтую канчатковую кропку. Яна здзіўляла ў моманце. То бок, для мяне серыял спрацаваў у моманце, пакуль я яго глядзеў. Так? Але калі прайшоў тыдзень літаральна, ведаеце, ёсць эфект халадзільніка, даволі знакаміты, по-моему, Хічкок казаў пра гэта. Вось, калі эфект халадзільніка, гэта ў тым, што вы прыйшлі ў кіно, глядзіце кіно і потым устаеце, ну тыпу ідзеце, садзіцеся ў машыну, едзеце дадому, прыязджаеце дадому, даходзіце да халадзільніка і такія, ну тыпу, прыходзіце, расслабляецеся, ідзеце да халадзільніку, і калі вы адкрываеце дверцу халадзільніка і кажаце сабе, фільм полная лухта. І калі гэта мае кіно затрымалася у вас хаця бы, ну вось гэта все не мае сэнсу. Калі гэта спрацавала роўна да моманту, пакуль вы не наведалі халадзільнік, ну умоўна, то кіно выканала сваю задачу. І я гэта вельмі, мне падабаецца гэты прынцып, то бок усё можа не мець у кіно сэнсу, пакуль яно для вас працуе ў моманце. Вы добра бавіце час у моманце. Таму я спрабую атрымаць максімальнае задавальненне ад кіно і гулень, якія гуляю вось, ну па такой логіцы. Вось, і у момант, калі я глядзеў серыял, а я разам, по-моему, глядзеў, я не чакаў наступнай серыі, я просто разам іх паглядзеў. Яно было трошкі збіваюча, таму што шмат чаго адбываецца. Але ў той жа момант, у пэўны момант я такі, калі прайшоў пэўны час, там, ну, недоўга, я такі, гэта ўсё неяк быццам бы... Вось, то бок я выканаў сваю задачу, але потым я ўсё больш, ну, думаючы наконт гэтага, я такі, мне не спадабалася вось гэта, мне не спадабалася вось гэта. Мне спадабалася яшчэ вось гэта. І ў выніку, як бы, я зараз выказваю незадавальненне, але ў моманце мне было весела. Я добра пабавіў час. Так. Не ведаю, адна справа ехаць у працэсе па Краёўскім тракце, а іншая ісці з арміяй да нейкага замка ў рачных землях. Не, ну, тыпу, так. Все роўна, тыпу, розніца не павінна быць такая. Так же сама, як поспех на наведванне Цмока. Так.
Так же сама, як і мае настаўнікі змянілі мяне як мужчыну, калі я рос, так же сама і я атрымліваю як гэта прыязнасць, так. І гэта яны атрымалі маю прыязнасць. Так што, каб мае намаганні быць больш рэгулярна траціць больш часу на Каракса, зарабілі мне яго павагу. Тады, калі ўсяго месяц назад ён проста не мог адрозніць мяне ад любога іншага з грузчыкаў, ну, тых, хто даставляе яму ежу. Так. Зараз я думаю, што ён бачыць мяне ў лепшым святле. Мы ўсё яшчэ далёкія ад таго, каб быць блізкімі. Каракс ўсё ж такі глядзіць на мяне, ну, станецца да мяне бліжэй і адрознівае мой голас ад тых, хто ад іншых маіх кампаньёнаў, і нават дазваляе мне дакранацца да сваёй шыі падчас таго, як яго кормяць. Ось так вось. І што я атрымліваю? Прасоўванне фазы. Добра. Мы, па сутнасці, адбіліся і поўнасцю выбілі гэтую армію. Мы зараз атрымаем частку гэтых камянёў. На жаль, мы будзем скончваць дзесьці. Зараз прям. То бок я ждаю, каб вайна скончылася. Так, глядзячы ў нябёсы. Я з'еў сваю кашу на раніцу на маім балконе, калі глядзячы ў цудоўныя блакітныя нябёсы з амаль ніякімі воблачкамі там. Штосьці унутры мяне падказвае, ведае, што гэта нельга губляць гэты дзень спакойна, адпачываючы ў замку альбо на вуліцах камяня. Это так быццам бы карона сама па сабе сёння падказвае адзіную мэту палёта. І хоць я адчуваю сябе асцярожным, Каракс апошнія некалькі палётаў Каракса не прайшлі добра. На некалькіх паваротах, пачакаю, the past few moon turns, ну, гэта, тыпу, некалькі апошніх месяцаў у сэнсе лун, ну, это, абаротаў месяц, ён, па сутнасці, ёсць, так. Ён час ад часу ігнараваў мае каманды, якія яму знаходзіў незручнымі. Каманды, якія, звычайна, звязаныя са мною спрабаваць пазбегнуць майго падзення насмерць. Аднак, наш агульны час палётам можа палепшыць нашыя стасункі і жаданне Каракса выконваць мае каманды. Рапорты гэта, па-моему, увогуле... Ну, наша, так, добра. І на такі цудоўны дзень. У нябёсы. Во, цудоўна. Ёсць. Дасягненне новых вышынь. Каракс сустракае мяне амаль з нечаканнем, калі я заходжу ў яго логава, трымаючы сядло. Не сядло, яно і па-іншаму называецца. Неважна. Так. Дакладна я не адзіны, хто жадае адправіцца ў нябёсы. З незвычайнай згоднасцю ён дазваляе мне далучыць сядло і сесці на яго. І з кіўком маім прыслужнікам мы выходзім на свежае паветра. Як толькі мы выходзім за апошнюю браму, Каракс ускоквае, падымаецца ў нябёсы, адчуваючы сваю свабоду. Кожным ударам яго крылаў мы падымаемся ўсё вышэй і вышэй, пакуль наш замак не становіцца проста маленькай кропкай колеру ўнізе. Ён у рэдкім стане сёння. І пад маім кіраўніцтвам Каракс адчувае хуткае і... Так, ён такі ж хуткі, як легендарны Несаріон, і такі ж магутны, як знакаміты Теракс, Infamous. Ну, дрэнна знакаміты Теракс. Лётаючы сярод нябёсаў, ветер... Божухна... Ветер дышыць мне ў твар, падымаючы валосе і дух, і наш настрой, аглядаючы, пакуль мы аглядаем сусвет зверху. Супраць без воблачнага неба наша сувязь расце ўсё мацней. Вось так. Добренька. Давайте ўжо залічыце мне там патрабаванне мае. Enforce demands. Усё. Той, хто абараняўся... А што гэта за значок? Добра.
Усё. Мы захапілі гэтую тэрыторыю, перамога. Першая, калі іх генералы былі пераможаны і сэрца камянёў ўжо належыць нам. Нам выглядае так, што трыархія пачула аб нашых дзеяннях і прыядналася з Крагасам, каб спыніць нас. Далей выглядае так, што яны далі зразумелі, што добра, карацей, яны збіраюць армію супраць нас. Аб'яднаныя, раздзеленыя сотні караблей альбо тысячы. Я не дазволю ім спыніць сябе. Я навучуся, як... Я дам ім сапраўднае значэнне полымя дэвіза. Дэвіз? Правильно? Не? Полымя і кроў. Добра. Глядзіце, чат. Ну... Я ж прыняў гэта. Усё, яны здаліся, і я захапіў. Цудоўна? Цудоўна. Это ўсё пад маім кіраўніцтвам становіцца. Усё. Это наша зямля. Цудоўна. Камяні нашыя, мы маглі бы працягнуць наш паход, але на гэтым я буду скончваць. Я захаваюся. Гэта будзе нашае, калі мы будзем яшчэ гуляць далей. Гэта будзе наше асноўнае захаванне. Будзем далей разгортваць нашу захоп усіх зямель. Паглядзім, як у нас атрымаецца. Так. Там калі Кейтман захапіла Тыріона, нейкі ваенком значнога дазору гэта ўбачыў і панёсся ў карэўскую гавань, каб першай справай расказаць Неду. Адзін ён даволі хутка дабраўся да рачных зямель да сталіцы. Так, ёсць такое. Добранька, заўтра мы гуляем у Mouse PI for Hire. Вітаю, вулчары, вітанчкі. Заўтра ў яе гуляем. У суботу у мяне будзе час, і я альбо займуся ботам, альбо па перакладу у нас там накапілася чаго парабіць. Вось, і я не ведаю, мне рэальна, мне шмат. У мяне зараз асноўнае, у мяне ёсць 3 справы. Гэта паспрабаваць зноў выправіць шрифты ў Disco Elysium, альбо вычытаць, сабраць новую версію Disco Elysium, альбо ботам паколупацца. Вось, штосьці з гэтага, з 3 гэтых рэчаў я буду рабіць у суботу, прасяджу хутчэй за ўсё ўвесь дзень. Праверыць 416. 416 я яго часткова вычытаў ужо. Але мне патрэбна, я даўно гэта зрабіў, некалькі тыдняў, ну, так, 10 месяцаў назад я часткова яго вычытаў. Я хутчэй за ўсё перачытаю, але ўжо больш так хутка. 416 там здаравенны дыялог, і вельмі важна. Добранька. Ну, карацей, я кажу, у мяне вось гэтыя 3 рэчы, альбо дыялогі, альбо шрифты, альбо бот. Вось мне справа, нешта адное толькі паспею зрабіць за суботу, у лепшым выпадку, але гэта ўвесь, таму што любая справа займе ўвесь дзень, таму тут што паспею. Вось, паглядзім. Добранька. Заўтра Mouse PI for Hire. Заўтра же будзе рулетка, будзем вызначаць, што мы будзем гуляць у чацвер. У панядзелак у нас Divinity Original Sin 2. Мы адправіліся ў апошні акт і будзем рабіць яго. Нас выратаванне сусвета першая штука, самая важная там. Будзем у апошнім акце ўжо колупацца, можа быць, мы толькі яго пачалі, але гэта будзе, калі мы яго пройдзем, гэта канец гульні. Вось. А пасля гэтага ўжо я нагадываю, у нас наступныя планы, гэта будзе пасля праходжання Divinity Original Sin 2 другога, то у нас будзе тыдзень па рулетцы і потым тыдзень па топ-1, то бок кожны адзін тыдзень, на якім будзе выключна рулетка круціцца, і мы будзем па рулетках гуляць, і адзін тыдзень, калі мы будзем абіраць заўсёды топ-1. Ось прыкладна так. Добранька, чат. Я вас передаю. Зараз гляджу, хто у нас там ёсць. Хто у нас ёсць? Бачу толькі радыёголас, таму я перадаю вас туды. Вам жадаю добрага дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце. Калі тыдзень рулеткі, калі пройдзем Divinity Original Sin 2. Я яшчэ не ведаю, наколькі вялікі акт, наступны, які мы яго толькі пачалі, але гэта апошні акт павінен быць. Вось, я просто не магу сказаць, колькі гэта. Праз год. Я думаю, шчыра, што гэта можа быць у межах ад 2-4 тыдні, прыкладна так. Я думаю, што мы скончым. Таму што гэта 3 стрымы на тыдні па Divinity Original Sin 2. Я думаю, што прыкладна часу вось так будзе. То бок я думаю, што можна, гэта магчыма скончыць за гэты час. Добранька. Нікога не бачу, перадаю вас да радыёголас. У мяне ўсё, і мне трэба ўжо бегчы.
Вам жадаю добрага дня, да пабачэння.